Вітаю вас, сябры, вітаю вас, друзі. Ось таке карацінечке відео україномовне я знайшла, мабуть, місяці два тому. Я була шокірована, що існує версія «Воїнів світла» ва українській сетці. Яно вельмі караценечкае, але гэта такі пасыл для нас, што гэтая песня жыве, і яна жыве ўжо ў некалькіх мовах, што мне прыватна вельмі прыемна. І сёння я шчыра дзякую, мне дазволілі ўзяць ролік ужо з Камароўкі сённяшняй, калі на інструментах выконвалі гэтую кампазіцыю. Гэта азначае, што яна прыйшла нарэшце ў Беларусь, яна будзе гучаць і не выключна ў нашых сэрцах, а таксама мы будзем яе ставіць, таму што зараз нашы воіны свету — гэта нашыя людзі, якія выйшлі абараняць нашу незалежнасць, нагадваць уладзе, што ў нас існуюць правы, што мы з'яўляемся сапраўднымі грамадзянамі нашай краіны, і мы будзем рабіць усё для таго, каб яна станавілась толькі лепей і прыгажэй. Я вас вітаю. Я не выносіла сёння чат, каб не гальмаваў інтэрнэт, таму буду з тэлефона вас чытаць. Вы бачыце, у мяне сёння рулетка. Мы сёння будзем хадзіць па Беларусі, мы сёння будзем хадзіць па Ўкраіне. Звычайна сёння таксама пагаласіла трошкі і буду паскрыпваць, але я думаю, што гэта не самае страшэннае, што можа адбывацца ў нашым з вамі жыцці. Інна Лапіцкая, вітанечка. Я хацела бы так, мы сёння дамаўляліся падчас, калі я вела стрым з Камароўкі, я хацела б ад вас таксама чуць інфармацыю. Таму я дадам вам зараз мадэрацыю, і вы зможаце пасыланні, якія ў вас ёсць, дадаваць на мой канал, і мы ўжо будзем іх пашырваць. Што гэта я завісла? Што гэта я завісла? Прабачце. Я проста не бачу трансляцыю ў тэлефоне. І я не ведаю, ці гэта тэлефон падгальмоўвае, ці гэта у мяне трансляцыя гальмуе. Зараз, хвілінку. Не, ўсё добра. Зараз я дадам модерку у... Зараз зробім фінтушамі. Напэўна, ідзе на ціск на сеткі, і не вельмі добра ў мяне таксама тэлефон сёння працуе, не ведаю чаму. Ну, нічога. Гэта такое. Конгресс США заморозил все зарубежные счета Лукашенко и высших чиновников Беларуси. Ну, для нас гэта навіна вельмі такая, ну, напэўна, добрая, што яны не могуць карыстацца скрадзенымі з нашых кішэняў грошамі, але я мяркую, што іх трэба праз суды павяртаць абратна ў краіну і ўкладаць у эканоміку, таму што да нас трапіла інфармацыя, што гэта амаль гадавы валавой прадукт Беларусі, таму калі там дзейсна аб такіх лічбах, а мабыць аб большых ідзе насамрэч мова, мы з задаваленнем павернем гэтыя грошы абратна ў нашу краіну праз дэмакратычныя умовы, якія існуюць у свеце. Праз суды, праз судовыя справы мы будзем намагацца зрабіць усё магчымае ад сябе, каб дабіцца вось той справядлівасці, якая павінна існаваць, таму што мы знаходзімся ў цэнтры Еўропы і з'яўляецца краінай, у якой пануе астатні дыктатар. Ну, насправдзе, мне, як грамадзяніну Беларусі, не вельмі прыемна. Таму шчыра дзякую за інфармацыю. Джек Сталер, вітанечка. Я шчыра вам дзякую за вашу падтрымку. Насправдзе, я сёння хадзіла па плошчы, а калі вы мне ўжо напісалі, я гатова была расплакацца, таму што я, ну, фізічна знішчана, таму што вельмі эмацыйна было сёння. Мы не чакалі, што такую колькасць людзей пабачым. Мы ведалі, што будзе багата людзей, але што настолькі багата, ну, насправдзе, мне здаецца, не меркаваў ніхто. І сёння сваім прыкладам мы паказалі, што можна прыходзіць і трэба прыходзіць, і трэба далучацца да вось гэтага апазіцыйнага руху, якой мы зараз стварылі. Я шчыра вам дзякую. Так, дзейсна стамілася, але эмацыйна і маральна, мне здаецца, я такі запал. Я сёння адчула
Мабуть, ось той дух Майдану, коли ти обороняєш і захищаєш себе і своїх сяброў і меркаванні, які вельмі патрэбны іншым. Я, пробачце, не была у YouTube з вами, тому що YouTube пакуль мне не дазваляе весці трансляцыі з асноўнай маёй старонкі. У мяне ёсць усе неабходныя зараз для гэтага рэчы на канале, але я даведалася, што патрэбен некаторы час, каб яны мне дадалі функцыі на канале, таму пакуль робім вось такім чынам. Сёння мой дзіцёнак сцежыў, мой хлопчык, якому скора будзе 13 год, ён сцежыў за трансляцыяй і рабіў ад сябе ўсё магчымае, каб гэтая трансляцыя адбылася ў YouTube. Такім чынам я прыватна яму вельмі дзякую за тое, што ён мяне сёння падтрымаў, таму што я была далёка, а трансляцыя ў YouTube, ну, больш-менш адбылася, і я бачыла некаторыя шматочкі, калі падвісаў стрым, глушылі насправдзе на камароўкі нам стрымы, і я перазаходзіла некалькі разоў, і ў гэты час ён адпадаў у YouTube, але дзіцёнак мне сказаў, што мама, ўсё добра, я аднаўляю трансляцыю, і больш-менш я дадала сёння асноўную трансляцыю з Facebook, яна ідзе роўна, і таму, калі ёсць жаданне, ну, спакойна ўжо паглядзець, што адбывалася сёння ў Менску, калі ласка, 2 часціны, там таксама былі праблемы з трансляцыяй, але я яе пастаянна аднаўляла, таму, ну, можна лічыць, што яна ішла без затрымак, то бок з прамою. Так што шчыры дзякуй, Джекс, за вашу падтрымку. Зранку я прачытала камент, мяне зноў звінавацілі ў тым, што не адпавядае мая аватарка беларускаму руху. Яна адпавядае маёй душы. Я заўжды кажу, Украіна ў маёй душы, Беларусь у сэрцы, таму мае аватаркі, гэта мае сцягі, яны побач са мной. І сёння Украіна ў душе і Беларусь у сэрцы трапілі са мной на камароўку, дзе я праводзіла трансляцыю. Таму няхай вас гэта, ну, не смушчае, што ли, што ў мяне дзейсна 2 сцягі, яны заўсёды са мной побач. І, ну, гневныя каментары «прыбяры гэты сорам», яны са мной не працуюць, таму што, напэўна, калі б не ўкраінскі сцяг і не ўкраінскі дух, які ў мяне жыве у душы, напэўна, я бы сёння, ну, сядзела на канапе і глядзела, што адбываецца ў Менску з іншых рэсурсаў. Не, я сёння выйшла, таму, калі ласка, хто не ведае, я беларуска-украінскага паходжання, і таму 2 сцягі у мяне заўжды побач. Гэта беларускі сцяг і гэта ўкраінскі сцяг. Да яго дадаўся яшчэ літоўскі, таму што мы зараз вельмі займаемся плотна гісторыяй Беларусі, а Літва гэта тая краіна, якая вельмі доўгі час была побач з намі, і яны таксама нас вельмі падтрымваюць зараз. Мы не кажам, што нам трэба аб'яднацца абратна, але тое, што мы побач павінны быць, таму што мы еўрапейцы, гэта, ну, мне здаецца, нават не трэба абмяркоўваць. Таму, Джек Сталлер, дзякуй за натхненне. Я з гэтага пачала і зараз проста разгарнула думку, чаму я вам шчыра дзякую, таму што вось гэты шанец, ён у нас зараз ёсць, і мы будзем яго выкарыстоўваць па поўнай праграме, і як бы я не стамілася, я буду адстойваць свае інтарэсы. Я буду валіцца з ног, я буду засыпаць на хаду, але я ўсё роўна буду рабіць гэтую справу. Таму шчыры дзякуй за падтрымку вашу. Артэм Румянцев. Заўжды побач, заўжды підтримуєш. І шчиро дякую за те, що своєчасово доносиш інформацію. Я стежу за новинами з тобою побач разом, і мені вельми приємно, що я володаю інформацією під час, коли так само зайнята, і ти додаєш її у коментарях. Щиро дякую, що не покидаєш мене і даєш магчимость бути ось у такой світовій платформі, де відбуваються так само події. Україна побач з вами. Знаю, що сьогодні у вас відбувались в місцях ваших також зустрічі. Я не можу обговорювати те, що відбувається у вас, але душа моя з вами, і я дуже сподіваюся, що у нас все отримується. Тому, рідна моя Україна, друзі, я побач з вами, я вас підтримую. Нехай нам щастить. Дякую вам.
Павярнісь, калі ласка, ты мне сёння патрэбен. Вітаю, Вашынгтон. Мне вельмі прыемна, што яна далучылась зараз да нашага гурту, можна сказаць, аднадумцаў, таму што тут усе шчырыя патрыёты. Мне вельмі прыемна бачыць, але чамусьці дадала і выдаліла і дадала. Не бачу. Алекс Шорт, вітанечка. Шчыры дзякуй, шчыры дзякуй. Я прабеглася па свайму стрыму, пакуль гатавалась да гэтага. Бачыла, што вельмі багата людзей заходзіла, насправдзе. Я там знайшла некаторы невялічкі час пасядзець, папіць каву, трошкі паразмаўляць з вамі, але я разумею, што гэта вельмі маленькі шматочак ад таго, што адбывалася насправдзе ў чаце YouTube. Наступнага разу я спрабую ўзяць яшчэ адзін тэлефон, я сёння проста не паспела зрабіць гэтага. Усё вельмі тэрмінова. Наступны раз, калі будзе вось такая сітуацыя адбывацца, я ўжо буду на двух гаджетах і буду спрабаваць і там, то бок, неяк вырашу гэтую праблему. Я не впевнений, що про рахунки інфодостовірна, Інна. А чого вже на ви? Коли на ти, я з задоволенням, тому що ми молоді, пригожі, і тут нема питання. Я, звичайно, звертаюсь до всіх людей спочатку на ви, а хто дозволяє звертатися на ти. Гэта такі, ведаеце, апгрейд у адносінах, звычайна у людзей, калі яны вельмі ўжо з даверай адносяцца адзін да аднаго і могуць звяртацца праз вось такое тыканне. Андрій Клімов, не побачив, каву вам запропонували чи ні. Мені запрошали на каву, і мені вельмі соромно, тому що я сьогодні Слуцькому, Олег, коли не помиляюся, зовуть, я йому обіцяла сходити на каву, але мені знову знесла нейкі, у інший бок, я знову побігла до людей, і я, коротше кажучи, гэта выглядало, що я ад яго збегла і не збегла, насправді. Сустракаємося, пишите, калі ласка, я з задоволеннем схожу на каву, і буду з вами размаўляць, таму што вось гэта асноўная, напэўна, зараз наша галоўная мэта. Мяне як актывіста і грамадзяніна, мне не ўсё роўна, што адбываецца ў маёй краіне, і таму, калі ў мяне ёсць магчымасць, Хелен лучшая, просто сімпатяга, ты маладзец. Шчыры дзякуй. Вельмі прыемна. Недима, 10 гривні. Я не выправила донейтер. Не Дима. Димон, я тебя обожнюю. У хуткім часі повернуся, зробимо демократичний чат, ви знов. Хто не ведає, зараз я не можу у повному таким сенсі модерувати Дімона чат. Друг мами Владимира. Хелен лучшая, просто симпатяга, ти молодець. Дякую тобі. Дякую. Дімон лепшы, заходзім да яго на канал, тому што ён робіць вельмі добрую справу, у яго свой стыль. Ён вельмі клёвы робіць свае ролікі. Я забегла на некаторы час да цябе і лайкоза, як заўсёды, ад мяне. Таму пакуль у Дімона дэмакратыя, ідзем, падпісваемся хутка-хутка, і як заўсёды прывітанне да мяне можна пакінуць у Дімона, ён мне потым вось у такім выглядзе яго паверне. Шчыры дзякуй, сябра. Петька, ой. Я зразумела, это я отправила видео скомаровки «Воины света». Шчыры дзякуй. Я заўсёды спытаю у чалавека, ці магу я яго ролик закінуць сабе на канал, таму што не таму, што аўтарскія правы парушваю, а таму, што гэта можа кагосьці абразіць, мабыць, камусьці не спадабацца. І увогуле я лічу, што нам трэба вучыцца паважаць правы адзін аднаго, і калі вы нешта бярэце, і вы спыталі, ці можна гэта ўзяць, гэта вам умоўна падаравалі, а не вы скралі інфармацыю, і вось яе вось такім чынам выкарыстоўваеце. Таму я нешта не бачу, чаму модерка. Оленочка, прикинь, мер Львова Андрій Садовий продає Мертвичуку свій медіахолдинг, до якого входить видання Захід.нет, канал Новин 24 і ТРК Люкс. Приватно до мяне, тое, што ты мне зараз пералічыў, я гэтага не ведаю. Таму няхай ён Мертвичуку нешта дадае, а, дарэчы, я бачыла, што адбываліся падзеі каля офіса Мертвичука. Я не лічу, што гэта трэба рабіць вось такім чынам, але дупу яму падпалілі, мне здаецца. Украінцы зноў паказалі, што яны могуць зрабіць, калі ім нешта не падабаецца. Таму з Украіною в душы я не кажу, што я буду нешта там рабіць, але вось гэты
шлях, ось такі меркаванні, яны побач са мною, то бок меркаванне, што мы будзем абараняць усімі магчымымі засабамі, спосабамі, яны існуюць. Шчыра дзякую, Артем. Пані Тамара, моя мама мяне бачыць часцей у стрымах, чым жывую. Мама, вітаю цябе. Я жывая, я дома. І чаму мы смеемся сёння? Маме позвонила, ну, першы чалавек, якому я звонила і сказала, што са мной ўсё добра. Я сёння, калі пайшла адпачываць уначы, я доўгі час была ў Діскордзе з сябрамі, мы там абмяркоўвалі падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Я калі клала галаву на падушку, я так пра сябе падумала, што, мабыць, трэба выспацца, но выспацца не атрымалась. Трэба выспацца, таму што вось заўтрашнюю ноч я, магчыма, правяду дзесьці ў іншых месцах, то бок, ну, я калі паклала ўжо галаву на падушку, я падумала, якая ж яна цёплая, якая ж яна такая затышная, кажуць в Украіне, уютная. Але сёння я таксама планую, што я на яе зноў галаву сваю пакладу, так што, мама, я дома з кветкамі сваімі, ўсё на месцы, ўсё са мной добра, нічога такога сёння з намі не адбылося, ні аднаго затрымання, ўсё афіцыйна, легальна, ўсё як мы любім. Зараз больш распавяду пра свае пачуцці, якія сёння атрымала эмоцыі, будучы там з сябрамі. Зараз пра ўсё пагаворым. Пакуль вітаю з вамі, Александр Вікторчик, прабачце за абяцанне папіць кавы і не выканаў. У нас усё папереду. Я таксама не выканала. Насправді так, усё папереду. Абавязкова будзем сустракацца, таму што вось гэтая дружняя атмасфера, яна вельмі яднае. Я ведаю гэта па кампаніі Мікалая Статкевіча. Вы ж бачыце, мы як адна сям'я заўсёды сустракаемся, адзін аднаго падтрымваем, і насправді гэта вось такая эмацыйная падтрымка. Ты ведаеш, што ты ідзеш, што, мабыць, будзе небяспечна, але калі ты бачыш знаёмыя вочы, усе вось гэтыя стрэсавыя сітуацыі, усё боязь вось гэта, яна знікае проста. Ты адчуваеш сябе сярод сваіх, ты нічога не баішся, ты гатоў працаваць доўга, багата і на корысць сваёй краіны. Таму пап'ем кавы, абавязкова. Абавязкова. Сегодня возле Белого дома. Трэба пашукаць. Насправді, у мяне просто яшчэ не было часу азнаёміцца з тым, што ў свеце адбываецца. Я заскочыла да Піра Снайдерса на канал, я сёння таксама праводзіў стрым, і я так хуценька прабеглася, паглядзела, што адбывалася ў Харкаве. Таксама я захадзіла на канал «Наша Украіна Русь», таксама хуценька прабеглася, паглядзела, што адбывалася ў Кіеве, пакінула падабайкі, пакінула каментары нашым сябрам, таму што гэта вельмі важліва для таго, каб рухаўся канал. Вельмі водгук гэты патрэбен, і я проста бачу, як расце мой канал. За 4 астатнія дні, сябры, нас амаль 500 чалавек. То бок ён амаль у 2 разы зараз людзей дадалося, што мне вельмі прыемна. Значыцца, мы рухаемся уперад. Людзі ў мяне не знікаюць з канала, а наадварот далучаюцца, што мне вельмі патрэбна. Донечка, пишаюся, щиро дякую, мама, але я нагадую, я тільки половина тебе. Тому що ти у мене лепша у світі, і каб не твоє натхнення і не твоя вера у мене 100% нічого не атрымлівалася. Ты ніколі мяне не крытыкуеш, але ты заўсёды мне задаеш такі здаровы тон, што трэба трымацца сваіх меркаванняў, не зрадзіць сябе, не зрадзіць сябрам, у тым ліку не зрадзіць сваім сцягам, прапорам, таму я палавінка цябе. І я вельмі хацела бы, гэта моя карона, іди сюда, не шумі, я вельмі бы хацела яшчэ, ведаеш, так, 99% быць падабаны на цябе. Я да гэтага іду. Артем взагалі пальнуўся садовий. Оленочка, прикинь, це я читала, добре. Хелен, то синочок на фотошопив тобі капелюха гангстерського окуляр на початок трансляції, красава. Так, я побачила насправді, коли вже їхала додому і переглядала, мені треба було з Фейсбука витягнути відео, і я почала глядіти. Гэта я, коли включала трансляцію. Нюсь, іди сюди, коли ласка. Не шумі, маленька, не шумі, іди до мене. Я, коли включала трансляцію, я побачила, що... я побачила, насправді, коли я брала у Юлії Барсукової, брала інтерв'ю
ну, ми з нею розмовляли, я побачила, що яна у капелюхі, а до гэтага я не бачила. І коли я переглядала трансляцію, я побачила, що ми, коли з Олексієм фотографувалися, я була у этом капелюші в окулярах. Але мені так смішно стало, і я просто не стала прибирати гэтый шматок, тому що мені здається, ну, гэта вельми весело відбулося. Тому я вас трохи повеселила гэтым відео. Хто не ведає, частина 2. Ну, хутчей, скачи. Ну, хутчей, скачи. Давай, давай. Скачи, скачи. Ну, давай. Идем покажем, какая у меня охорона. Ой, ты торба, не можешь заскочить. Пробач, я не хотела тебе тягнуть. Ось. То бок капелюх, это випадково, одразу кажу. Я так само за тобою сумувала. Олеже Волянський, вітанечка, вітаю. Щиро дякую, що долучився до мене. Я за тебе сумувала так само. Ну, капелюх это моё, пробачте. Я прибрала потом, коли побачила, що Юля стоїть так само в окулярах і в капелюхі, але я одразу не зрозуміла, що мені з телефоном відбувається. Уже потім я так, ну, зрозуміла, я просто ніколи функціями гэтымі не користалася, я тільки потім зрозуміла, що мені нешта включено і треба прибирати. Я там почала, я на вспышку вийшла, ми ще половину стриму з вспышкой ходили, то бок я світила людям у очі ліхтаром. Ну, ладно, гэта такое, я на мне пробачуть, нічого страшного. Я ж не блогер, мне можно. Слава Україні, живе Алексей. Так, Алексей, я сьогодні, коли переглядала ваш Фейсбук, я довідалася, що у вас з кожним есть фото, а у меня тільки з вами. Так що, ну, умовно, більше ніхто со мною сьогодні не фотографувався, виключно ви. І тому у нас з вами такий отримався ексклюзив, приватно у вас. Тому що у мене ні одної аніводної фото моєї немає, тому що я ходила, знімала, у мене просто фотографувати не було часу, але я веду, що со мною мої сябри поділяться, коли що. І, ну, отрималось так, що одне фото у мене з Олексієм сьогодні, тому щиро дякую, вельми приємно було себе побачити у сітках. Мама, я трапила у телевізор, кажучи. Ось так. Так що вітаю. Вельми рада бачити сябров, і, до речі, я сьогодні, коли приїхала на Комаровку, я побачила Олексія, і він подумав, що я його мабуть, не познала. Познала, тому що у вас в очі вас видають. Навіть коли ви за окулярами їх ховаєте, все одно в очі видають, тому я познала, звісно, одразу, і насправді мені вельми спокійно стало, тому що я побачила своїх сябров, я побачила вас, і, ну, просто ведаєте, одразу так, усе буде добре, обов'язково. Ніхто тут не дасть тобі образить, ніхто не дасть тебе там штовхнути, або інші ніякі речі зробити дренне, то бок, ну, щиро дякую, насправді, коли я бачу своїх сябров, я бачу Олексія на площі, ну, це завжди такий спокій, ти ведаєш, що побач з тобою люди, які, ну, просто порвуть. Коли нечто буде відбуватися. І, до речі, я на сьогодні показали усю моц свою. Я сумувала за тобою так само. Коли почав, там був провокатор, я його здимала, там на відео можете побачити, Саша сьогодні став, і я не пам'ятаю, напевно, ніхто з громади народної, хлопці, яны стали стяною просто перед гэтым провокатором і не дали йому там ніяку хлусню кричати і ображати дівчину, яка виступала. Я не пам'ятаю, мабуть, Ольга, альбо, так, напевно, пані Ольга тримала слово у той час, і її почали ображати, але наші хлопці стали стіною і не дали йому. І він, коротше кажучи, такі сумний відвернувся і трапив до інших людей провокувати там, але я його більше і не бачила, то бок він нечто там покричав і свалив. Тому було кльово. А що таке? Добрий вечір. Все добре. Коли ласка, не треба банить. Не треба банить. Давайте ми оборонить. Дадим Тамаре, моей маме, модераторку, щоб її ніхто не мог сховати. Не-не-не. Маму не треба чапляти, коли ласка. Так. Хелен, лучше всех поддержите. Хелен, дякую, Дімон, щиро. Ти так само пригожун. Я від вас беру енергію, тому ви працюєте, я працюю. Ви працюєте, я працюю. Це такий обмін у нас постійно, емоційний. Так. Ну, тіткою ви мене вбили, я зацінила. Так. Фу-фу-фу. Не ругайся. Не сварися. Трамп со своей пресс-конференции назвал Лукашенко колхозным диктатором 21 века.
Пагляджу. Так, не выдаляйце, калі ласка, нікога ў чаце, выключна... Ой, затое хвалят кукушку. Ну, гэта любимое твоё, улюбленное. Вітаю сяброў, КАЗ-3627, вітанечка шчыры, дзякуй, што завіталі на стрым. Зараз будзем хадзіць па рулетцы, да беларусаў трапім, спытаем у іх, ці ведаюць яны, што адбывалася. Хто блакуе? Не, мне гэта не падабаецца. Окей, сорі, не выдаляйце, калі ласка. Інна, на што ты выключила? Павярніце. Артем Ігумен, я ведаю, я не бачу яго ў чаце пакуль. Бывае, памыляюцца. Я не буду сварыцца, таму што памыляюцца ўсе. Гэта, я ведаю, што моя мама, я чалавек не абразлівы абсалютна, але асцярожна ў чаце. Я сябры таксама нагадваю. Ёсць беларусы, якія размаўляюць расійскай мовай. Калі ласка, не баньце іх. Калі ласка, я вас вельмі прашу, таму што нас зараз ужо амаль, там я калі не памыляюся, 1040 чалавек на канале. І не ўсе размаўляюць беларускай мовай і не ўсе разумеюць украінскую мову, таму давайце магчымасць, калі без абраз, без мату, без правакацый, усё добра, окей. Мы не супраць, давайце ім дапамагаць, павяртацца да беларускай мовы, да украінскай, калі чалавек там размаўляе іншай мовай. Нема пытанняў, абсалютна я іх не крытыкую ў гэтым сэнсе. Наадварот, сёння мы з Усяславам вось хадзілі, мы з ім доўгі час таксама вандравалі па Камароўцы там. Такія два айсберга з ім хадзілі, ведаеце, такіх два неблогера. І, насправдзе, здзівованы былі людзі, беларусы размаўляць. І нам прапанавалі, дарэчы, на вялікім канале, я мяркую, што гэта для нас будзе пляцоўка вельмі клёвая. Наша Вераніка Мішченка, вы ведаеце, гэта актывіст народнай грамады, гэта зорка ў народнай грамадзе, гэта вельмі разумная, вельмі прыгожая, красуня наша, і Вераніка запрапанавала нам з Усяславам запіліць такі беларускамоўны стрым. Мы пагадзіліся з задаваленнем, то бок у бліжэйшы час мы будзем рабіць у выглядзе інтэрв'ю альбо проста стрым на канале Народная грамада. Сцежце, калі ласка, за анонсамі. Напэўна, будзем стрым рабіць на нашыя каналы. То бок глядзіце, у хуткім часе мы выйдзем на вялікую пляцоўку і з дапамогай канала Народная грамада, дзесь на сёння ўжо амаль 17 000 гледачоў і падпісчыкаў, мы будзем прыгожай мовай даносіць нашыя меркаванні і нашыя думкі. Дійсно, чого мама без ключика? Я уже додала ключик, але, я сегодня была на акції «Солідарність Стоп Таракан» у Вашингтоні. Інна, калі ёсць магчымасць, мабыць, пад каментаром пакіньце мне відэа, і калі вы дазволіце, я б заліла яго на свой канал. Мы тут без цэнзуры, мы тут дэмакратычныя, калі там нема мату, абраз і прапаганды. З задаваленнем дадам на канал, таму што інфармацыю трэба разносіць, гэта вельмі для нас такое пытанне жыцця і смерці. Таму дадавайце. Так, трошкі з вамі. Я дала, модерку дала, але я не бачу, ці яна можа з'явіцца на канал. Іспанія на дроце, нічога сабе, вітаю. Буэнос Диас, напэўна, яшчэ. Не, ўжо 6 гадзіна прайшла. Буэнос Ночес, напэўна. Напэўна, ўжо Буэнос Ночес, вітаю. Шчыра дзякуй, што далучыліся. Одне і те саме. Так, кто может проверить донат реальным платежом прямо сейчас? У меня не работает. Только что Димон скидывал донат, працаваў донатор, не ведаю. Буэнос Ночес. Буэнос Тардес? Не, Буэнос Тардес гэта ранак. Буэнос Тардес гэта ранак, Буэнос Диас это дзень, а Буэнос Ночес гэта уже, вечер такі, вечер, ноч. Калі я правильно вывучала іспанскую мову. Гэта такое. Так, давайте зараз яшчэ трошки распавяду, што адбывалася на плошчы. Мы сёння сустрэлі Мікалая Статкевіча, мы сёння з вами сустрэлі Сергея Ціхановскага. Мы з вами сёння размаўлялі з актывістамі, мы размаўлялі з вами з блогерамі, але здзівована я была колькасцю людзей. Мы не маглі спрагназаваць, колькі людзей будзе, але калі я пабачыла, што хто ўяўляе, хто быў у Менску, вось ад бабкі з семкамі, там велічэзная колькасць людзей, пляцоўка была проста
з людзьмі, яна ўся засыпаная была. І далей, калі паглядзець, я праводзіла камерой да самай станцыі метро Якуба Коласа. Я, насправді, была проста здзівована такой колькасцю людзей. Мне здаецца, гэта людзей было больш, напэўна, больш. Мабыць, за рахунак таго, што яны трымалі сацыяльную дыстанцыю, но некалькі тысяч сёння точна было. Палічыць зараз у мяне няма магчымасці, але я ведаю, што потым гэта зробяць актывісты, іншыя. Яны дадуць больш-менш такую аб'ектыўную лічбу, але то, што некалькі тысяч, і самае цікавае, былі некаторыя людзі, прабачце, калі ласка, зараз павярнусь. Ну што ты, піць хочаш? Ідзі. Ну, ідзі. От ты. Сапраўдная дзяўчына не ведае, што хоча, так? Не ведае, што ты хочаш. Ну, скажи так. Вось, то бок людзі пастаянна падыходзілі, і вось гэтая чарга, яна, мы паехалі, ну, напэўна, о 4 гадзіне вечара, і яшчэ людзі стаялі, і яшчэ падыходзілі людзі, і нехта казаў нават, што сёння абмежавалі рух. То бок такая колькасць вялікая была людзей, што вымушаны былі прыпыніць там рух паяздоў у метро. Я не ведаю дакладна, ці гэта так, таму што яшчэ не бачыла навіны, але калі гэта так, мы ўсё зрабілі правільна. Я на рабоце слухаю сваю дытынку. Ты зараз у мяне галоўны мадэратар, калі ласка, не бань нікаго, усе свае. Толькі маскалёў, ты ведаеш. Яны мяне любяць, яны, як навалач, залетаюць на мой канал, спрабуюць атакаваць, але мы ім не даем. У мяне лепшыя ключыкі, якія не дазваляюць усялякім трапіць у чат. Файна мова, ще італійська мова, а про українську, білоруську взагалі мовчу. Буэнос діас, буэнос тардес, буэнос ночес. Ну, правильно все сказала. Гэта мне плюс у карму. Тому што я звяртала увагу на іспанскую мову, яна мне вельмі падабаецца. Не таму, што я марыла калісьці паехаць у Іспанію жыць, мне вельмі падабалася Рівела Коста. Я хацела туды трапіць, і, на жаль, пакуль не магу. Але я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе я там трошкі паляжу на пляжу. Таму, так, ну трошкі на ўзроўні, ну, як кажуць, карыстувача, то бок, каб я магла звычайна каву папрасіць сабе альбо гарбату і, ну, проста там паздаровацца з людзьмі, каб яны на мяне не глядзелі як на абрыгела. Вось, таму вывучаю патрошку. Хелен, акцыю не снимали, так што відэа нету. Я зразумела. Артём. Артём, яна не любіць, калі яе называюць цёцей. Ну, просто да яе можна звяртацца, Тамара, вы, яна абсалютна нармальна рэагуе. І, дарэчы, сябры, я вам таямніцу зараз адчыню. Не невестка, не невестка, хто гэта, зять? Так, і зять, і невестка. Ніколі яе не клікалі па імені і прозвішчу. То бок, ну, яны заўсёды звярталіся па імені да яе, не казалі там мама. Іншая мама гэта моя мама. Ніхто яе больш так не называе. Вось, яна рэагуе абсалютна, ну, яна маладая, прыгожая, таму, ну, яна не цётка. Не-не-не. Калі б вы бачылі мою маму, калі б вы з ёй паразмаўлялі, вы б адразу зразумелі, чаму я так кажу. Таму, Хелен, я приглашаю вас в Вашингтон. У мяне ёсць велічэзная праблема. Велічэзная. Я калі у самалёце лечу, я прашу стюарда, каб ён адчыніў мне дзверы. У мяне пачынаецца істэрыка, у мяне пачынаецца проста жудасная. Я не ведаю чаму, але я настолькі боюсь летаць, калі я лячу. Насправдзе, аб гэтым ведае не толькі сам самалёт, у якім я знаходжусь, але, напэўна, на зямлі чуюць, што, ну, я вельмі баюся. У мяне быў выпадак, я летела калі ў Ізраіль, 3 гадзіны лецець, і я ўжо себе так думкамі: усё будзе добра, ты ляціш, усё добра, не калаціся. А побач са мной такой, ну, летні чалавек уже сидзеў. Я сижу, я там впілась у гэтыя поручні, сижу, мне так страшэнна, я не магу, і я разумею, што мне яшчэ 3 гадзіны лецець, і гэта жах для мяне. І ён мне кажа: вы што, баіцеся? Я кажу: так, вельмі баюсь. Ён кажа: чаго вы баіцеся? Ну, я кажу: ну, я ж лячу, ну, я не магу там патрапіць на зямлю, мне складана. Такая, ну, праблема у мяне.
аэрофобия жудасная просто. А ён мне кажа, давайте гульню гуляць. Я кажу, давайте. Ён кажа, давайте хто хутчэй засне. Я яго назвала не вельмі добрымі словамі, тому што ён заснуў адразу, а я яшчэ 3 гадзіны глядзела на яго і думаю, які же ж ты дрэнны чалавек. Але калі астатні раз ляцела, 3 гадзіны таксама ляцела, я уснула і я увесь палёт праспала. Гэта было клёва, потому што я не помню, як я там. Але я нават ува сне я адчувала, што я не на зямлі і мне вельмі складана было. Таму я не ведаю, ці далечу я да Амерыкі. Свайго часу, калі я магла уехаць у Канаду, насправді у мяне вось адна думка, што мне ляцець такі доўгі час, яна проста у мяне выбівала усялякае жаданне выехаць за мяжу. Вось проста. У мяне была магчымасць з Літвы ляцець ва Ўкраіну. Гадзіну. Там з часам былі накладкі, але я абрала сабе аўтобус і я ехала 12 гадзін, але я не села ў самалёт. Я ехала ў аўтобусе, і я яшчэ сабе падумала, што ты малайчына, таму што я абрала другі паверх у аўтобусе. Я думала, я зараз як запілю стрым, і, карацей кажучы, у выніку я на сябе навела камеру, каб не бачыць, што ў мяне адбываецца збоку ў вакенцы, таму што я калі пабачылася, жах, боже, дзе я еду. Лепш я абрала б першы паверх і не друла б сабе галавы. Таму так. Я вось такая, я баюся вышыні, хаця малая. Так, можна зноwu закрыла трымаць. Царыця Тамара, скромная зі смаком. Як старина Мюллер, Джексу аддалі. Трохі у мяне прасідае голас, таму трэба нешта гарачага папіць. Карацей кажучы, камароўка. Давайте павернемся да яе. Я шчыра дзякую людзям, якія сёння прыйшлі. Я шчыра дзякую людзям, якія не пабаяліся сёння даваць інтэрв'ю. І мне вельмі было прыемна, таму што да мяне таксама проста падыходзілі людзі, пыталі, якой у мяне канал, то бок яны мяне ведаюць, проста яны не ведаюць, якой канал. І такія выпадкі былі. Я пабачыла, як яны шукаюць мікрафон. Да мяне сёння, вы бачылі, хто глядзеў трансляцыю, звярнулася жанчына. Потым мяне Саша адвёў, каб я паела, таму што я спачатку я хацела стаць паесці, таму што я зранку нічога на адным кубкі кавы і ўсё, і я паляцела далей па справах. І проста мяне вылавілі, выхапілі, каб я нешта там паела. І яна мяне потым зноў сустрэла, і яна дамовіла то, што яна хацела сказаць. Таму трэба слухаць. Я разумею, што не заўсёды гэта, мабыць, кароткая размова, не заўсёды яна такая дынамічная. У беларусаў за 26 год так накіпела, і я сёння сама, калі стала да мікрафона, я трапіла да яго выпадкова, і я, калі стала да мікрафона, я, разумееце, у мяне столькі было думак, я не ведала, з чаго пачаць, і што вось у гэтым сэнсе крытычна важнае, вось у мяне мікрафон у руках, і я не ведаю, што іменно казаць, таму што яно накіпела настолькі, што там проста ты гатовы гэты мікрафон пульнуць і сказаць, усё, ідзіце да беса, я вас усіх там да ўлады звяртаючись, ненавіжу просто люта. Люта ненавіжу, таму што вы сапсавалі маё жыццё. Вось. Мне не вельмі падабаецца мой выступ, канешне, трэба было рыхтавацца, і зараз зраблю вынік, што я магу трапіць да мікрафона ў любую хвіліну. Трэба рыхтавацца да такіх рэчаў, але гэта эмацыйна было выпадковая. Мне не спадабалася, але мне напісалі, што окей, все добра. Окей, як окей, дык окей. Таму людзі шукаюць. Я бачыла сёння прыватна да Сергея звярталіся людзі з праблемамі. Сёння я пачула вельмі цудоўную такую фразу. Кажуць, рыба яна гніе з галавы, а медыкі кажуць, што мы гніем з хваста. Вельмі такая фраза, якая яна мне засела, дзейсна, калі і там выніку ніякага добрага не будзе. То бок альбо мы пачынаем прачынацца і рабіць з сябе грамадзян. Сёння, дарэчы, правільна Усіслаў сказаў канал «Тутэйшы шляхціш», калі у цябе ёсць пашпарт, у цябе ёсць не выключна забавязанні, а ёсць яшчэ і правы. Таму карыстацца сваімі правамі абавязкова патрэбна.
І я кажу, я сьогодні побачила вельмі велику кількість людей, які просто шукали допомогу хоч якую-небудзь, хоч у кого-небудзь. Разумееце, гэта такі вже крик адчаяння: дапамажыце. Просто дапамажыце хто-небудзь, калі ласка. Яны звярталіся людзі да нашых актывістаў, звярталіся да актывістаў Сергея Ціханаўскага, да Вольгі Кавальковай. Ну, сябры, так, напэўна, мы не павінны жыць. Трэба з гэтым нешта рабіць. А рабіць мы можам выключна самі, праз сваю грамадзянскую пазіцыю, праз доўгія пратэсты. Мы супраць улады, якая нас не чуе. Мы супраць улады, якая у нас крадзе з кішэняў нашыя грошы. Мы супраць улады, якая нас знішчвае, якая робіць генацыд у сваёй краіне. Гэта не ўлада, гэта зраднікі, якія прыйшлі пакрасці і сваліць. Таму Оленочка, YouTube заблокував росіянські пропагандистські канали. А я от гэта бачила, гэта ж ужо навіна така відома. 13:44, а вони ще не снідали. Героїчні люди, а ще там на амфетамінах, на енергетиках. В мене теж питали, яка назва телеканалу, тому що чекаю нових друзів. Я чекаю, сябри, долучайтеся. Коли є питання, відповідаємо. Завсюди. Сьогодні підходили і нам задавали питання, ми відповідали, то на що ми підписи збираємо. Ми збираємо підписи зараз, насправді, не за кандидата, а супроть кандидата Лукашенка. І ви бачили, що я підходила до стенда Бабарики. Пробачте, мені зараз проблема, тому що у мене асоціації, і я не хотіла б зараз у ефір гэта казаць, якщо не сказала, Барыга і ось гэта банда Цапка. І я не памятаю іх фамілії, я ось по асоціаціях. До Бабарыкі сьогодні підійшла, 5 чоловік стоїть, мабуть 6. І, розумієте, ось гэта, беларусы, умоўна, я неправильно все казала, нам треба об'єдновуватися, але я зовсім не зрозуміла їх позицію, тому що мне здаецца, яны вельмі дрэнна ведаюць пазіцыю свайго кандыдату, тому што тое, што яны мне казалі, вельмі супярэчыць таму, што я прыватна бачыла, чытала і чула. То бок, прабачце, актывісты, бабарыкі, вы што, брэшыце адзін аднаму? Вось гэта цікава. Мы сёння пабачылі, вы, мабыць, памятаеце, хто глядзеў, з Анатоліем Сайгонам была спрэчка у мяне, ён казаў: «Ось, у Бабарыкі». Мы сёння Бабарыкіны рэйтынгі ўсе пабачылі на Камароўкі. 6 чалавек. Я не буду казаць, у мяне няма досведу, ці праплочаны яны, ці бюджэтнікі, але тое, што ў вачах абсалютна непаразуменне, да каго яны прыйшлі, 100%. Гэта бачна ў інтэрв'ю. Альбо ім набрахалі, альбо яны мне набрахалі. Але ў любым выпадку, як бы там ні было, гэта брахня з іх уст. Таму і тое ж самае да іншага кандыдата, там таксама я паказвала па відэа, стаяць людзі, робяць выгляд, што яны там нейкія подпісы ставяць. Прычым я 2 разы праходзіла міма іх, і мне здалося просто, я не ведаю, трэба пераглядаць відэа, але мне чамусьці здавалася, што я прахажу каля тых самых людзей. Чамусь, не ведаю, мабыць, я памыляюсь, я не звяртала на іх там асаблівай увагі, але, тым не менш, тое, што іх там небагата было, 100%. Хелен, у меня еще сохранился мой старый белорусский паспорт с погоней, с которым я уехала из Беларуси в 95-м году. У мяне таксама пашпарт з пагоняй. Сёння бачылі, когда глядзеў інтэрв'ю з Усіславам, і у мяне пашпарт з пагоняй. Так, белая у мяне там гэтая обложка, я не ведаю, як беларуска, не памятаю. І пагоня на ёй, так, звычайна. Я кажу, сімвалы, яны паўсюль, яны побач са мной заўсёды. Я, нарэшце, я калі нават ехала ва Украіну, мне трэба было прыбраць пашпарт з обложкі гэтай. Господи, я забыла, як яна называецца. Я забыла, як называецца пераклад. Прабачце мне маё. І я памятаю, украінскія паглядзелі так, пагоня. Яна ў мяне ў руках, пашпарт у адной рукі, а вось гэтая обложка яна ў іншай рукі. Яны так паглядзелі, яны так усміхнулись, то бок, зразумела, людзі ведаюць, што там. Все соседи подписали. Сегодня ходили по домам, собирали подписи за Лукашенко. Хелена, как ты
Ганна, ёсць Вольга, я іх раней блытала, таму што дзве дзяўчыны вельмі падабаныя, ну, я не могу сказаць, што зовсім падабаныя прозвішча, але я іх блытала паміж сабой, таму што Вольга яна БХД, а Ганна, я нават не ведаю, гэта быўшая наша дэпутатка, вось яна і дэпутатка. Калі я зараз не памыляюся, мы за Вольгу Кавалькову сёння, з Вольгай Кавальковай стаялі. А Ганна Канапацкая, ну, як да гэтай танцаўшыцы Машы, прыкладна тое ж самае. Я не бачу у ёй пратэснага руху, яна, ну, абсалютна, на мой погляд, прыватна. Я нікога не хочу звінаваціць. Але яна абсалютна праўласная. Вось усё. Я не бачу у ёй ніякай падтрымкі для беларусаў. Таму я да яе ніяк не стаўлюся, проста яе для мяне не існуе. Калі я не памыляюся. Я могу памыляцца, таму што я блытаю часцяком іх фаміліі і імёны. Ну, сёння вось з Вольгай былі. Таму, калі мы кажам пра таго ж самага чалавека, то, ну, ніяк, насправдзе. Так, што у нас тут? Так, я все правильно кажу. Ганна Канапацкая і Вольга Кавалькова. Сёння з намі была Вольга Кавалькова. Яна далучылася. Я не ведала, што яна таксама далучылась да нашага пратэснага руху. Але сёння зранку мне прыйшло паведамленне, што Вольга з намі зараз будзе ісці, таму сябры Сергей Ціханаўскі, кампанія Мікалая Статкевіча, кампанія Вольгі Кавальковай, калі ласка, далучайцеся і будзем рухацца разам, тому што гэта вельмі важліва нам зараз. Патрэбна, калі вось такі моцны апазіцыйны рух, ну, у гэтым сэнсе можна нешта зрабіць. Таму далучайцеся да нас, все будзе добра. Зараз пойдзем па рулетцы, але я трошкі сіпатая, таму прабачце мне маё вось такое. Там Цепкала, вас мені вельмі падабаецца як кандыдат, калгоснік типічний, вардяка бандитська, очки бігають по ті, а як шльондри в церкві, як питання задають незручні. Я не ведаю, я не стежу за ими, розумієте? У нас есть наша компания, у нас есть Миколай Статкевич, есть кандидаты протесту, есть Анжеліка Железнякова, яны не зайшлі з дыстанцыі, дарэчы. Яны, як актывісты, далей працягваюць працаваць, і яны працягваюць рабіць сваю працу. Вераніка Мішченка, зараз наш кандыдат Уладзімір Непомняшчык. То бок гэта той рух, які трэба падтрымваць. Сергей Ціханаўскі, які падтрымвае Святлану Ціханаўскую, ён галоўны штаба Святланы Ціханаўскай. То бок гэта ўвесь рух, на іншы бок сцежыць за ім, яны не з намі. Разумееце, тыя, хто запрашае на выбары, яны не з намі. Вось калі вы чуеце ад кандыдата, прахадзіце на выбары, чэсныя, яны сумленныя, без фальсіфікацый. Не. Слухайце, смешна проста. Якія выбары? Пракіньцеся, якія выбары, іх не існуе доўгі час. Таму зараз пратэсты, і мы будзем рабіць таксама рэчы, будзем паведамляць паэтапна, таму што зараз, калі ёсць план дзей, прабачце, калі ласка, ёсць план дзей, ёсць стратэгія Мікалая Статкевіча, мы па ёй рухаемся. Але калі мы зараз будзем распавядаць усё, што мы збіраемся зрабіць, у людзей будзе вось такая здаравенная галава, таму што мы працавалі над гэтай праграмай, над гэтай стратэгіяй некалькі месяцаў. І зараз усё гэта увесці аднамаментна, гэта будзе жах проста. Таму паэтапна зараз мы сустракаемся у рамках перадвыбарчай кампаніі, збіраем подпісы. У нас ёсць з вами месяц, калі мы можам сустракацца, хадзіць на каву. Мы плануем выезды ўжо я паеду за мяжу Беларусі. Ой, я кажу за мяжу Беларусі, за мяжу Мінску. Буду ў іншых гарадах, мы будзем рабіць анонсы. Зараз усё гэта абмяркоўваецца, вы разумееце, што гэта некалькі чалавек, некалькі актывістаў, таму сцежце проста за анонсамі, я буду распавядаць максімальна падрабязна, што мы робім зараз. То бок сёння адбылася акцыя, наступныя крокі, у наступных відэа вы бачыце, што я выхожу регулярно. Хелен, Николаю Статкевичу нужна поддержка международного сообщества США? Информационная так. Информационная заўсёды, любая.
Канапацька укусила депутатського батона. Сподобалося, рветься до влади, щоб жерти цей батон кожен день. Ну так, гэта вядомая гісторыя, але ну, раней жартавалі, што прыехаў у Мінск і укусіў менскага батону і стаў мінчуком. Ну, гэта раней жартавалі, зараз гэта, мне здаецца, ўжо трошкі неактуальна. Таму вось прыватна да Канапацкай, так. В тебе горло сідає красунечка. Так, ну я ведаю, ну нічого. Это такое. Завтра я прогреюсь нормально. У меня есть имбирь, мне мама дала мед, у меня есть горбата, я зараз вось, ну, прогреюсь так, а уже увечері я себе... Я уже умею это робить. Так что все будет добро. Хелен Анна Канапацкая очень хитрый человек, она использует эту избирательную... Ну, звичайно, так. Мне розповідали історію, що я настають до інтерв'ю, а побач з її там унизу, ну я не можу сказати, не пригожа, я зараз перефразую. Чоловік вельми у низькій позі фотографує її туфлі, її обуток. Ви що там з глузду з'їхали, пробачте. Який обуток? Ну, то бок, вось до гэтага доходзіць, што паглядзіце, якая прыгажуня за $300 купіла сабе абутак. Ну, малайчына. Але $300 гэта ж не вось тут, разумееце, вось тут нічога не купіш. Мы сёння шчыра ад сэрца выходзілі і абаранялі сваю краіну, нам ніхто за гэта грошы не сплочваў. Наадварот, усё гэта з нашых кішэняў прыватных ідзе. Таму нет у нас выбору. Згодна, няма у нас выбору, таму трэба іх павяртаць. Праз дэмакратычныя прынцыпы, для таго, каб іх павярнуць, нам трэба зараз з вамі выходзіць. Без выхадаў на вуліцу нічога не будзе. Запамятайце. Калі мы вось так, ну, я сёння абмяркоўваю падзеі, але я сёння была ў самым эпіцэнтры падзей. То бок, і, ну, нічога тут такога няма. Разумееце, калі нас вельмі багата, яны нас баяцца больш. Я сёння ані міліцыянтаў не бачыла, ціхары дзесьці падзеліся з камерамі. Паглядзіце, я багата здымала. І я звяртала ўвагу, ціхароў з камерамі не было. Мабыць, яны там, ну, дзесьці і шаталіся, але прыватна я іх не пабачыла аніводнага. Ну, па-першае, я была ў сваёй камеры, мабыць, ад гэтага. Але, ну, у той колькасці, у якой яны звычайна да нас прыходзяць, іх не было. Аб чым гэта гаворыць? Мабыць, яны баяцца, што ім сёння накідаюць за шыпарат? Ну, дык і ўсё, якія пытанні. Таму, так, ну што, сябры, абмеркавалі збольшага. Я спрабую, мабыць, яшчэ калі час будзе ў мяне, дзе моя Беларусь, будзе час, я нараблю караценечкіх ролікаў, мне проста трэба знайсці час. Калі не будзе вось такіх нейкіх выбуховых падзей у бліжэйшы час, мы наробім караценечкі, я там перагляджу стрымы, і, ну, будзе больш дакладна і, ну, і зручна глядзець, звычайна. Ганна Сляшко колись схопив Рудківського за піджак і кричав: «Знімай туфлі, люди, в нього туфлі за $1000 із крокодила, коменданти, блін». Комедіанти, пробачте. Ну так, ну гэта смешно, слухайте. Я сьогодні, нам прапанавалі, каб мы сьогодні, ну, мы прадстаўнікі адной з палітычных кампаній і, ну, нельга выглядаць, як там, ведаеце, ну, не вельмі прыгожыя людзі. І мне сёння трэба было апрануцца так, каб калі мяне, ну, там, калі схопяць, каб я ўначы не думала, боже, што на сябе апрануць, каб мне было цёпла, і насправді вельмі цёпла апранулася, і мне сёння было трошки так, ну, не вельмі зручна, таму так, гатаваліся, але выглядалі ўсе больш-менш дастойна, але мы ж разумелі, што мы ідзем не на кастинг нейкі там кандыдатаў у дэпутаты, а мы ідзем з людзьмі размаўляць, таму нізкі ход, абутку і пабеглі, як заўсёды. Все, працуем, нічога не змянілася, працуем і далей. Мы гэта рабілі ў восені, мы гэта рабілі зімой, мы гэта рабілі па вясне, і вось я так разумею, што і ўлетку мы так плавно перайдзем. Хелен Ермошина за ее дзень ждет Гаазский трибунал. Паглядзім, я спадзяюся, яны гэта разумеюць. Але, ну, вось я дакладна зараз сцежу за беларускімі навінамі, яны неяк сышлі з інфармацыйнага поля, то бок яны не каментуюць тое, што адбылося, увогуле ніяк. Яны зрабілі сваю праву,
справу і ўсё. Яны все. Адзінае, сёння сказалі, што аддалі пасведчанні. Таму ўжо будзе афіцыйная такая ініцыятыўная група, то бок мы ўжо будзем хадзіць не з такімі у думках, што мы ініцыятыўная група, а ўжо будуць дакументы, па якіх мы можам праводзіць акцыі без нашых кандыдатаў. То бок мы раз'едземся ў розныя бакі, каб я вам казала дагэтуль, што галоўная мэта гэтай працы зараз, як магчыма больш захапіць рэгіёнаў адначасова, каб мы маглі размаўляць з людзьмі. Даць вось гэты вольны мікрафон, як кажа Сергей Ціхановскі, то бок каб яны пабачылі, што мы з імі плячо а плячо ідзем, што мы, як кажуць, мы нейкія там, ведаеце, умоўныя, што да нас не падысці. Ну так калі ласка, вы сёння бачылі, я хадзіла сёння па Камароке, абсалютна спакойна, і падыходзілі людзі і задавалі пытанні. Не, мы не хапаем зоркі з неба, такога няма. Я такой жа грамадзянін, як і вы, і мне таксама баліць. Таму мы і робім справу, якую зараз робім. І насправді мне небяспечней там знаходзіцца, тому што у мяне камера ў руках. Мне могуць адабраць тэлефон, мне могуць яго паламаць, могуць скрасці, мяне могуць затрымаць за нейкія рэчы, якія не падабаюцца, мабыць, у мяне вочы не ў той бок паглядзелі. Разумееце? Таму мы ўсе з вами на адным узроўні. Я тут не бачу праблем. Далучайцеся, прыходзьце, калі ласка. Яшчэ пап'ем каву. Я сёння з Усіславам піла каву. Мне было смачна. Хто з кандыдатів за Беларусь? За Беларусь Миколай Статкевич ужо вялікую колькасць год. За Беларусь Сергей Ціхановскі. За Беларусь Вольга Кавалькова. За Беларусь Павел Северынец. За Беларусь Владимир Непомняшчых. За Беларусь усе кандыдаты пратэсту, якіх вы ведаеце, гэта Вераніка Мішчанка, Фролов, Анжеліка Железнякова, Антоніна Вішнякова, 30 чалавек. Спіс 30 чалавек кандыдатаў пратэсту, мы ўсе за Беларусь. І Святлана Ціхановская за Беларусь. Мы ўсе за Беларусь. А вось гэтыя спойлеры, якія зараз прапануюць збіраць подпісы і ісці на чэсныя выбары, яны брэшуць. Выбараў няма. Дайте книгу скарг. Ярмошина то минуле. Така баба в халаті, в кандібобері полиняному, за прилавком з гастронома. В неї такий погляд, і я її совково продавчицею бачу. Ну, Джек завжди смішить мені. Щиро дякую. Так, ну що, давайте трошки погуляємо по Білорусі, давайте трошки, мабуть, погуляємо ще по Україні, довідусь, як у їх справи. Хто виходив сьогодні на гэты так само протестний рух. Я сьогодні не капітуляції, а якось по-іншому вони назвали. Рух опори. Я не пам'ятаю, сябри з України, напишіть, у Держдепартаменті США оголосили про грант на суму 250 тисяч. Грант повинен бути спрямований на викриття російської дезінформації в сфері охорони здоров'я. Гэта іх таксама чакае. То, што зараз адбываецца ў сферы здоров'я, здоров'я-охороны, ну, насправді, гэта капец і жах. Ладно, все. Поговорили, погутарили. Зараз, Хелен, главное, чтобы на оппозицию вырастилось подразделение «Алмаз». Мы их не боимся. Одразу кажу. Волков боятся в лес не ходить. А то, что яны волки, их приватная справа, кем яны будут себе лечить. Калі яны хочуць быць волками позорными, значит, яны будуць рабіць усё, каб мы их называли волки позорные. Таму тут не. Гэта з нами не працуе. Давайте я звярнуся до донейтера, потому что я не зовсім разумею, што з ім адбываецца. Зараз паглядзім. У мяне на экране быў ад Зімона донат. Один. І калі ёсць донаты іншыя сябры, я іх зараз выведу зноў ж такі на экран. І заодно пагляджу, чаму не працуе добра вось гэтае. Так, я пабегала по Беларусі пакуль. Ведаеце, трызуб. Калі хаце мяне пабачыць, паразмаўляем з вами. А я пакуль яшчэ паспрабую з донатарам разабрацца, таму што не разумею, што з ім адбываецца. Прывітанне. Збег.
І збор. Здравствуйте. Привітання. Вы с Беларуси? Так, з Білорусі. Чем занимаетесь? Ось тільки що прийшла з акції протесту. Збирала підписи у підтримку наших Акцію кандидатів. А как вы здесь подписи собираете? Или вы просто? Ні, ну сьогодні ми вже такое послеукусик це називається. Я повернулася з акції, я повернулася з збору підписів, і ось зараз трапила до білорусів спитати у їх, як вони провели сьогоднішній день свій. Понятно. Ну, мы хорошо свой день провели. Чудовно. Ви ведали, що проходить у Ладно, Мінську да. акція відбувається? Да, ведали. Ну, як ви лічите, акція відбулась? Ладно. І забоялися. Як завсюди. Чого ви боїтеся? Я стріми веду, до москалів хожу, а ви боїтесь. Нельзя бояться. Ну, Так, что ну- ты делаешь? Не зрозуміло. Да. Что? Не зрозуміло зараз, що ви мені кажете. А, на белорусчице. Сделай тише. Ну, сделай тише, чай. А ты по-белорусски говоришь, да? Розмовляю білоруською так. Ну, белорусская. Белорусица. Учительница? Ні. Жалко, с такой учительницей. Покажи. Можеш тільки Фліртувала. марити об этом. А, ці ви ведаєте, що сьогодні відбувалися акції у підтримку кандидата у президенти у Мінську? Да. Ну и что? Стежили? Что сделали? Стежили, спитала у вас? Стежили? Так. А по-русски можно? А по-русски? Ні, нельга, я ж розмовляю білоруською мовою. Так а я с России. Что мне сделать? И А белорусский твар не свій знаю. покажіть, щоб я бачила, що ви росіянець. Я не збігла від мене, я б з задоволенням з іми порозмовляла. Привітання. Здравствуйте, блядь. А мене Лена зовуть, вельми приємно познайомитися. Познайомиться. Давайте я вас покажу ось такого пригожого матюкальника. Что еще? Ну, вы задержитесь, походу. Ну, показую, які ви білорус, починаєте лаятися. І ще й фаніті. Купіть собі китайську гарнітуру. Не веду, що Привет. це за донатор. Привітання. Вы что, в эфире? Ну, ви під шторою, прямий ефір, так. А что за стрим? Стрім подяки тим, хто сьогодні прийшов на площу. На Комаровський ринок. А в яким году? А что там продавали? Огурки, типа помидоры? Ні, сьогодні покидали розумні люди підписи за кандидата у протесту. Супроть чего? А ви не ведаєте, що у вашій країні відбувається? Вітаю, Анжеліка, Ні. мені приємно бачити. Не ведаєте, що відбувається? А вам, напевно, усе ровно, що, ну, як ви живете, хто у вас у президенти увогуле йде. Ви не цікавитеся гэтым питанням? Степа. Ну, у меня все нормально и ладно. То бок ви лічыце, калі у вас ёсць пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, вы спакойна яго можаце парваць і выкінуць у смітнік, правильно? Зачем? Як зачем? Вам ж не цікава, што ў вашай дзяржаве адбываецца. Навошта вам пашпарт? Интересный вопрос, я даже задумался. Гэта не пытанне, гэта канстатацыя факта.
Калі вам не, вы не цікавіцеся пад кіраўніцтвам якога чалавека вы далей будзеце ісці, навошта вам пашпарт грамадзяніна? Вы тады не грамадзянін, вы овач, лягайце на канапу і адпачывайце. Хорошо сказано. Ну, а што неправда? Я Русін, Русь Україніна, вітанечка. Чё? Я не вам, я сваім сябрам. В каком вы городе? Што гэта вам дасць, калі я адпавяду? Ладно. Трус баягуз. А, до речі, я сьогодні бачила свайго сябра таксама на плошчы. Мне вельмі было прыемна прывітаць, таму і ты, калі мяне пабачыш у эфіры, я тебе перадаю прывітанне. Хто ведае, той зразумеў. Хелен смачно. А, шчыры дзякуй, Степан. Я насправді я яшчэ не ела. Я сабе там нешта зрабіла, але, ну, насправді яшчэ не ела. Таму кава мне зараз ты вельмі видела? патрэбна. О, прыгожа! Полетел, блядь. А навошта Видишь, лаецеся? аист летает. Ёпта. Вы лічыце, што вы зараз прыгожа робіце? Беларусы, што з вамі адбываецца? Вы што, ад маскалёў панабіраліся гэтай хлусні і лаецеся ходзіце? Жах якой. Якой жах. Людмила Макаревич, вітанечка. У народу йде борьба за смысл і здравий разум. Ну, ось я вам зараз показую білорусів, які з низького старту просто. Конечно, ведаю. Я його розпрацьовувала. Не я його розпрацьовувала, пробачте, гэта я зараз вам трошки... Україна, вітаю, Україна. Живе Білорусь. Живи вічно. Слава Україні. Героям слава. Як ваша справа? Добре, ви можете розмовляти білоруською, я б вас розумів. Я з задоволенням розмовляю білоруською завсёды. Добре. Так. Я сегодня чула, что проходили у некоторых городах Украины акции протесту. Розповідіть трошки, що у вас відбувалося, тому що у Мінську сьогодні так само було вельми, ну так, неспокійно, умовно. Не знаю, чесне слово, я пропустив це все, я сьогодні в дорозі був і якось мимо мене все. Я зрозуміла. Поза мене пішло. Ну, мабуть, є сенс, я вам розповіду, що у Білорусі відбувається, тому що, звичайно, коли я зустрічаю українців, ведите, вони трошки помиляються на конт того, що відбувається насправді у Білорусі. Ви ведаєте, що у нас у гэтым годзе обирають знову керівника держави? Так. Коля вже підріс? Дякую Богу, яшчэ не. Тому ми такі... Зараз мы адбіваемся ад вось гэтых не выбараў, я лічу, і у нас ёсць кандыдаты пратэсту, у нас ёсць апазіцыйны зараз рух, якой я прыватна падтрымліваю, побач са мной бачыце БЧБ, то бок ён побач з намі заўсёды. І мы дабіваемся, каб нам павярнулі наше канстытуцыйнае права абіраць. То бок не вось гэтыя фальсіфікацыі масавыя, якія з 90-х яшчэ у нас адбываюцца, а вось наше канстытуцыйнае права 95-го, так? А? З 95-го року, так? 94-й. 94-й, калі пачалі зменьваць і канстытуцыю, у нас адабралі наш сцяг, адабралі герб, распавелі, што мы павінны рухацца ў бок расіянцаў, я не ведаю, якога беса мы павінны да іх рухацца. То бок, ну, мы зараз выступаем супраць усяго гэтага. А як ви там розібралися з литовцями насчет герба? У нас нема спрэчкі, у нас розныя гербы. Так, але були суперечки, наскільки я пам'ятаю. Гэта пытанне, якое не вызывае у нас антыпатыі адзін да аднаго, просто мы такім чынам зараз ставімся да сваёй гісторыі з большай увагай, і я прыватна ўдзячна краіне Літва за тое, што яны зараз вельмі багата дакументаў, якія
так альбо інакш тычыцца беларускай гісторыі, нам даюць магчымасць з імі азнаёміцца, таму што вы ведаеце, што пад часы СРСР у Беларусі гэта все просто знішчвалася, выкрадалася, і беларусы, як вы разумееце, сваю гісторыю вельмі дрэнна ведаюць. Так само і у нас. Так. Так Таму- само і це в нас було. Таму Літва, тое, што яны павяртаюць нас зараз да гістарычных вось гэтых падзей, насправдзе пагоня, калі вы паглядзіце беларускую пагоню і паглядзіце літоўскую пагоню, нават калі мы павярнем герб, у нас супярэчак з Літвой не будзе. Дарэчы, я сябрую з літоўцамі, і тое, што яны мяркуюць пра нас, я вельмі добра ведаю. Це добре. Так, Ну всього вам найкращого. щиро дякую, слава Україні, тримайтесь, Живе Білорусь. живе вічно. Перемога за нами. Так, згодна. Разом до перемоги. Ось, трапила випадково в Україну, порозмовляли. Добре. Українець, вітання, так. Чого? Давайте з чатом живу. Чого, будь ласка, підпишитесь на канал. Я підписана на канал Історія Русі. Я підписана. Автор. Автор. Ён заўсёды, калі кажа автор, мне так падабаецца, не магу. 95-й рік, війна, Чечня, Московія напала і 2 війни, так. Русин точно 2 військових, а до того в Молдавії і в Сербії полізли. Яны як наволоч паўсюль. Але я сьогодні сказала ім, што і гэта пайшло у вельмі багата суполак і у вельмі... Так, дзіцёнак, 22 гадзіны, а ну марш адпачываць. Што не? Выйдзі з рулеткі, зараз прыйдзе міліцыян, і ў тваіх маці і бацькі будуць праблемы. Добра, што ты на мяне трапіў. А калі б пагоны былі? Яны ж тут шатаюцца па рулеткі, выхадзі. Ужо позні час, нельга табе тут сядзець. Чуеш мяне? Я тебе пакуль блакую. Нельга дзецям сядзець у рулеткі, тым больш у такі час. Так. Прывітанне. Там, мне здаецца... Прывітанне. Здравствуйте. Здравствуйте. Як справы ваши? Отлично, а ваша? Фаніт, добра ўсё павярнулася з-за збору подпісаў у падтрымку кандыдатаў. Я не... Еще раз. Ну-ка, давайте по-русски, пожалуйста. Сбор подписов на кандидатов в Ага. президенты. Я не собираюсь собирать подписи, она тоже. Нет, давайте я. А кто там? Только давайте по-русски, пожалуйста, если можно. Я не размаўляю расійскай Я, если что, мовай. переведу, говорите. Хорошо, я переведу. Давайте. Нема питання. Давайте, да. Ну, звичайно, давайте білоруси я. мене розуміють і просто відповідають російською мовою. Хорошо, Я не какие есть кандидаты? А яких ви какую мову ведаєте? там, разумеете? Кандидат. А яких ви ведаєте Лукашенко и кандидатів? еще там. Мы... Мы не хотим за Лукашенко. І я не хочу. Тут у нас з вами думки супадають абсолютно. Мы не шли- захотим, Думки это мы шли, совпадаются... не совпадаются, она сказала. То Нет, есть думки мы не хотим за совпадаются, Лукашенко, нет, она ну, тоже нет. Нет. Она говорит, думки у нас совпадаются, то есть наши мысли сходятся, Подожди. типа, а что дальше? Давайте дальше, там что-нибудь скажите. Не совпадаются. Не совпадаются. Совпадаются. Ну ви ж бачите побач со мною біл червоний білий стяг. Як можуть у мене з Лукашенко совпадати Ні. думки? Кого ви Вы ведаєте хотите, ще з щоб кандидатів? Лукашенко был президентом? Кого ви Вы ведаєте хотите, ще з щоб кандидатів? У вас очень плохо интернет ловит, вы Кого мы прорываетесь. знаем из кандидатов? Я знаю Да, только не знаю. Лукашенко. Да А не я суть, больше кого? никого. Какие кандидаты в Беларуси? Кандидат один Лукашенко. Да он и Скажіть, будет а у вас є президентом. паспорт громадянина Республіки Білорусь?
Еще раз? Ці ёсць у Извините, вас пожалуйста, я не пашпарт услышал. грамадзяніна У вас Рэспублікі Беларусь? Паспорт гражданства Беларуси. Вы очень сильно прерываетесь, я не могу вас услышать. Пашпарт у вас вот, ёсць? честно, Я если тебя там, перевела. если вы там галочку ставите, поставьте галочку, то я, блядь, я не за Лукашенко. Давайте за кого-нибудь другого. Кто там будет другой? Я не знаю. Давайте кого-нибудь другого предъявим. Ну не нашего президента. Я не хочу Мне нашего вельмі з вами президента. и всё. складана размаўляць, Вот давайте калі вы не цікавіцеся падзеямі сваёй прыватнай краіны. Вы нават не ведаеце, аб чым ідзе зараз гутарка моя з вами. То я І понял. я не магу вам альтэрнатыву прапанаваць, калі вам усё роўна. Вам усё роўна, пад кім вы будете Она не хадзіць. может нам это всё нанести, потому что мы не можем разговаривать на белорусской мове, потому что это наш типа родной язык, а Не мы его типа. не понимаем. Поэтому она не хочет с нами Вроде этого, да? разговаривать. Я зараз не Можем- гэта сказала. можем- Вы зовсім перагарнули сэнс слоў, якія я вам сказала. Вот, это тебе говорят. Ты перегорнула, Хорошо, я поняла. перевертала все слова. Тогда То я есть, ну, молчу, а вы перевертала- рассказываете человеку, который не знает Ты белорусский. перевертала все слова, ты неправильно объяснила Да. ту суть, которую хорошо. она донесла. Ты неправильно сказала это. Жах. Я в шоке. Хорошо. Давайте, если медленно, то я, возможно, пойму. Окей, пашпарт у вас ёсць? Да, паспорт есть. Навошта ён вам патрэбен? Выкіньце ў смятнік. Зачем мне нужен паспорт, если я что, еще раз? Выкіньце яго, ён вам не патрэбен. Мне надо выкинуть свой паспорт, чтобы Так, всё мне правильно он был не зрозумела. нужен. Почему? Што чаму? Почему? Ну, Почему мне надо выкинуть паспорт свой? таму што галасуюць і абіраюць грамадзяне, а не овачы. Голосуют и собирают голоса нормальные люди, а не дураки. То есть, да? Что-то вроде этого вы сказали? Я не понял. Я вам прапаную зараз выкіньце, калі ласка, свой пашпарт у смятнік, таму што калі вы пойдзеце галасаваць, гэта Ага. будзе вельмі дрэнна для маёй краіны. Так, смотрите, я не понял. Вы так волнуетесь за вашу Не, подожди. Украину? Мне Так, я выкинуть за свою паспорт, державу мне не нельзя волнуюсь. голосовать, потому что я несу, типа, свою краину Вы говно или нясеце что-нибудь. маёй Ну, краіне небяспеку. на ее Украину. Я плохо говорю на вашу родину. Вроде этого вы мне пытаетесь объяснить, да? Не. Вы мяне не разумееце. Не. І сэнс Ваня, моих слов почему? это сам... Мы вас понимаем. Только давайте медленно и осторожно. Не, Вы мы просто зараз з вами на вдохом розных говорите. узроўнях. Вы п'яныя, а я цвярозая. Мы з вами вось, ну, не будзем на адным узроўні. Толькі, мабыць, заўтра, только не бухайце моцна, каб я вас побачила, і вы былі больш-менш цвярозы. Таму што я бухаць, як вы, не збіраюсь. Нет, так у вас интернет плохо ловит просто, и мы вас видим дыр-дыр-дыр-дыр, и вы такие зависаете вот в таких позах примерно. Ну, и, Вось ну, дыр-дыр-дыр и как у цябе вас будзе понимать? і на выбарчым участкі, на жаль. Кажу, схавай свой пашпарт і Да вы- ідзі галасаваць. Я не выберу на- Гэта жах, прабачце. Але нават, ну, сказаць да пабачэння ў мяне проста ўжо не было ніякіх сіл. Сядзець п'яныя, все добра. А за каго? Мы супраць. Але за каго не ведаем. Капец. Ось овачы, капец. Я вельмі спадзяюся, што яны павярнуцца. Привет. От слухаю цих ідіотів і соромно живеться бидло поруч.
А я за вот таких выхожу на площадь. Спокойно ладил дела. Сколько потерянных дней, количество может писать, сколько не снег. Вы похожи на учительницу мою по-русскому. По-английски мы пока приходил. А вы не Ольга Войсковая? Федоровна? Вы не Ольга Федоровна? Я спитала військової, тому що ти йолопінь зараз у прямим ефірі. И что? Все добре? А зачем вы оскорбляете? Йолопінь гэта не И образа. зачем вам такой факт? А зачем вам йолопінь гэта такой не факт образа, на гэта стуле? констатація факта. Вы в какой стране живете? У Беларусі. Ну так будьте более патриотичны к Беларуси. Я патрыёт сваёй Поменяйте краіны. флаг на белорусский. Вось у мяне дзяржаўны мой фласцяг. Што вам не падабаецца? Гэта незнаёмы вам сцяг? Флаг не флаг. Вы што, так дрэнна ведаеце сваю гісторыю Погода, прыватную? Мы знаем, что это такое. Ну, у чым пытанне тады? На данный момент у нас не этот флаг. У нас не такой флаг государственный, он не утвержден. Гэта я вам трошки зараз пашыру ваш досвед гістарычны. Ён зараз пад абаронай дзяржавы. Гэта гістарычны сімвал, каб вы ведалі. Чытаем Ну гісторыю. хорошо, но когда люди выступают с такими флагами, мне все равно, честно. Их же люди забирают. Куды? А я вам не скажу куда. Зачем вам это знать? Это секретная информация. Што вы кажаце? Скажыце, калі ласка, а вы у якой краіне пашпарт атрымалі? Я в Украине. В Украіне? Да. Ну, тады вам, мабыць, гэты сцяг знаёмы. Я спадзяюся, ён не забаронены. Это мой родной. Це дуже мені приємно чути. Ти... Брехло. Просто звичайне брехло. Але я рада, що я їх побачила. Ось один і той же хлопець, я його бачу кожен раз, коли захожу в рулетку. Я, напевно, стрими робить, але ми ніяк з ім, ну, він мене ігнорує, а я його ігнорую. Лидия же попробовала. Вельмі смешно. Ви лічыце, што калі вы ў прамым эфіры так можна рабіць? І гэта вас красіць як беларусаў? Ух, я сьогодні дам копняка, як кажуть в Україні. Троліки, ідіоти, немає сенсу їх слухати. Питання чоловіці. Тобі щелепу не тисне? Ён не з України, ён бреше, що він з України. Я би почула український акцент. Україну я заўсёды почую. Тому що немагчыма гэта... Я сама з акцентом російської мови розмовляю. У мене такий белорусско-український акцент, тому нема питання. Гіпноз со мною не працює. Мені здається, потрібно, щоб вас більшість білорусів побачила. Зроблю вам безкоштовну рекламу. Капюха. Не буду скучати. Так, беларуская мова і українська. Ну, мені легко дається, тому що яны вельмі падабаныя паміж сабой. І я заўсёды выкарыстоўваю беларускае і украінскія словы, ва украінскай беларускі мне ў гэтым сэнсе мне лёгка. Калі я чагосьці не ведаю, я так закидываю. Прывітанне.
Привитание. Это я... Ты из Беларуси, да? А ви не бачите, як назва моєї країни називається у рулетці? Можно по-русски, пожалуйста. Не, нельга. Ти про за яку країну заходиш? Я про Беларусь. Ну, чуєш яку мову? Белорусскую. Окей, а чому я повинна розмовляти іншоземною мовою у такому випадку? Хорошо, подожди. А тебе нравится эта мова? Ну, звичайно, коли я її користуюсь, я лічу, що вона пригожа, звісно. Ну, вот я могу только говорить, когда там, например, шо-шо, ля-ля, ка-ка-ка-ка. Гэта вельмі дрэнна, гэта вас характарызуе як неразумнага чалавека, якой нават у школе не змог вывучыць прыватную мову. Вось і ўсё. Кому какая мова нравится? Там малолетка, я не хотела штору прыбіраць. Але палануў добра. Запалаў. Гэта добра. Прывітанне. Привет. Як справы? Как Гэта дела? вось клёва, калі вы на камеру сядзіце і ясі. Гэта вось маскалі пастаянна так робяць. Вы з Масковіі прыехалі? Нет, А адкуль? в Беларуси как откуда? А беларусы, яны звычайна на камеру, ну, разумныя беларусы, яны не чавкаюць. Таму што Я гэта, што, ну, чавкаю, непрыгожа што? проста. Ну я что, шавкал или что? Ну, вы сидите, чавкаете на камеру. Я не чавкал. А што вы рабіце? Вам этого слышно не должно было быть, что я здесь делал. Но гэта непрыемна, калі заходзіш паразмаўляць з чалавекам, і ён сядзіць і нешта перабірае ў сабе ў роце, і ты не разумееш, што гэта такое. Альбо ён з табой паразмаўляць хоча, альбо ён сядзіць і на камеру дэманстратыўна есць нешта. Ну гэта ж непрыгожа. Плохое, видно было бы... Вы всегда по-белорусски размовляете? Чаму вас пякло гэтае пытанне? Ну просто так. Мне вельмі заўсёды сорамна за маіх сяброў беларусаў, ну, умоўна сяброў, я коскі стаўлю заўсёды, што вы, на жаль, крытыкуеце мяне беларуску за тое, што я размаўляю па-беларускі ў той час, калі вы размаўляеце іншаземнай мовай і лічыце, што я нараднее за вашу родную мову. Вось гэта вельмі дрэнна. Калі няма крытыкі, я спрымаю. А вось калі пачынаеце крытыкаваць беларус беларуску за тое, што беларуска размаўляе беларускай мовай, дысанансу ў галаве няма. Так а кто вас критикует? Я же вас не критикую, я просто спросил, почему вы размовляете на белорусской мове. Вось пытанне, чаму я размаўляю, гэта і ёсць крытыка. Вы не спыталі, не сказалі, што ой, вы прыгожа размаўляеце роднай мовай. Чаму? Я адпавела вам чаму? Таму што я лічу, што яна прыгожая і моя родная. І у адрозненне ад вас я размаўляю сваёй мовай, а не іншаземнай. Я разговариваю на той, ну, на той мове, на которой как бы разговаривали вось, мои вось родители, і как я бы. разговариваю. Вось і Я как на- бы. Я на русском не разговариваю, если вы это заметили, я разговариваю на своем. Я не чую. Калі у вас трасянка, Ну. ну, дык і кажыце, у мяне трасянка. Я не звінаваціла вас у тым, што вы размаўляеце са мной зараз сваёй мовай. Я вам у прэтэнзію паставіла, што вы у мяне спыталі, навошта я раблю тое, што мне падабаецца. Мы просто удивились. Просто спросил и все, мне, ну, интересно Ну. стало, чего. Некоторые разговаривают просто по приколу, некоторые разговаривают, как вы, которым нравится разговаривать на белорусской мове, ну, по-разному. Я же ничего не сказал в этом, что есть что-то плохое, что вы разговариваете на белорусской мове. Пастаноўка вашага пытання гучала як крытыка, таму і вось такая адпаведь. Вы пачалі нашу з вами размову з таго, што вы сидзіце чавкаеце,
з таго, што вы спыталі ў мяне, чаму я размаўляю роднай мовай, і я просто, я не зразумела. Я зайшла сюда з іншай мэтою, а атрымала вось гэта. А с какой вы мэтай сюда зашли? Ужо ні з якой, мне ўжо, ведаеце, гэта як у тым анекдоце. Ганна шо, ужо не шо. Я пойду. Да пабачэння. Будьце беларусамі. Не, я не злюка сёння. Просто вось у меня, бачыце, як рулетка пайшла з беларусамі. Не клеіцца у мяне з імі. Хаця дагэтуль, у мяне былі вельмі клёвыя беларусы, з якімі мне вельмі прыемна было размаўляць. Прывітанне. Што вы спыталі? Ой, балас. Андрій, я з вами повністю згодна. Нас можна падтрымаць інфармацыйна, дэкларатыўна, але не правакаваць. Мы тут нікога не чакаем з дапамогай. Мы самі ў сваіх справах разбярэмся. Привет. Это музыка предназначена. Размовляешь по-белорусски? Біба і Боба. Колькі вас там? 3? Нахуй. А, значиться 3. Долбоёба. 4! А, 4. 2, 3, 4, а не 3. Страйк. Точно в тому і різниця між Трампом і Ховом. Мы можем потым перайняць опыт. Гэта будзе зручна. Прывітанне. Що ви як москалі постоянно сидите і чавкаете на камеру? Мы ужинаем. А гэта можна без камеры рабіць? Таму што мне здаецца, што наступны крок вы ўжо вось гэтай пераробленай ўсё будзеце паказваць таксама. Не сядзіце ў рулеткі, не чавкайце. Да, я тебя... Не. БНР. БНР. А гімн ведаеце? Хартия 98. Моя хартия. Цудоўна. Як справы? Цудоўна. Справы? Як у... Блять, як у лісы. Паўсюду уцякаю. Няма ежы. Хаця б дзе прыбіцца, але няма калі. Трэба уцякаць. Я зразумела. А як у цябе? Вы ўжо пачалі мох есці? Мух? Мох. Мух, не мох, мух. Ну, а на России, значится, есть махоеды, а вы будете мухоеды. Я правильно разумею? Я пойду. Правильно. Цудовно. Лапки не забывайте Куды? отдрывать от их. Чего вы потеряли? Давай дальше, придурок. Биба и Боба. Некі так цікаво сьогодні у Білорусь трапила. Хартія 90... Я ж... Ён сидить фігнёй мається. Яка Хартія 98? Там... Мне показали только что лайк и побегли далей.
Напевно, нехто з своїх. А мабуть, не своих, я не ведаю. Я думаю, что Николаю Статкевичу нужно встретиться с Трампом, чтобы США больше узнали о реальной ситуации в Беларуси. Ведаеце, тут питання такое, мне не треба нікуди ехать, каб ведаць, што ва Ўкраіне ўсё, ну, не так, як бы я хацела, мабыць. Гэта нашыя справы. Досведам можна абменьвацца, але для гэтага павінны быць падставы. Небеспякова, здрасте. Таня, что небеспякова? Это я еще на старый вопрос отвечал. Ну, звычайно кажуть, небяспечна беларускай. Небеспечно? Так. Может быть. Так. Ну, звычайно кажуть. А чого у вас польський флаг за плечима? Где Польща? Не Польща. А это не польский? Нет. А какие? Белый, красно-белый. Это какой? Бел-чырвона-белы сцяг – гэта той сцяг, пад якім ваш кіраўнік дзяржавы прысягу прымаў, я нагадаю. Серьезно? Так. Так, гэта смешна, гэта было 26 год таму. Откуда у вас такие... Блин, не, я не могу на белорусском. А вы на русском умеете? Я шмат чаго умею, але гэта маё прыватнае жаданне рабіць альбо не рабіць, таму я не раблю у гэтым выпадку. Добро. Я поспытаюсь размаўляць з вами Я не по-беларуску. прасіла вас са мной размаўляць мовай беларускай, я заўсёды прытрымліваюсь правіла, як вам зручна. Калі вы мяне разумееце, адпавядайце, як вам зручна. Гэта не прынцыпова. Не, знаете, я в том-то и дело, что я вроде бы понимаю вас. Вот все слова, что вы говорите, я их знаю. Но почему, когда я пытаюсь я говорить, я почему-то долго вспоминаю и не могу так прям быстро, Гэта нармальна, абсалютна. как вы. Гэта нармальна. Да? Таму што так, трэба аднавіць мову ў галаве, трэба пачытаць, паслухаць, размаўляць, і яна павяртаецца вельмі хутка. Вельмі хутка. Таму, калі ёсць жаданне, ёсць беларускамоўныя рэсурсы, я імі карыстуюсь, там ёсць мае сябры, яны мне таксама дапамагаюць, выпраўляюць некаторыя памылкі, таму насправдзе гэта не складана. Беларусы чамусьці лічаць, што складана павяртацца да роднай мовы, а я на сваім прыкладзе паказваю, што гэта не складана. Ну, вот мне... Кажыце, як вам Как я люблю зручна. белорусский язык. Что як? Кажыце, як вам зручна, я ж з вамі не сваруся. Ну, не знаю, пока на русском. Я на белорусском... Я его хорошо знал. Потому что я когда учился в школе, это, конечно, у нас было с белорусским уклоном, я прям хорошо... Я знаю, то есть я понимаю, я много знаю слов, которых даже вообще многие не знают на белорусском. И все это я понимаю. Это что вы говорите, я каждое слово понимаю. Но когда я начинаю сам говорить, я почему-то не получается у меня. Ну, бывае, гэта нармальна абсалютна. Таму што вы яе не выкарыстоўвалі доўгі час. Я таксама 35 год ёй не карысталась. Ну да, ну я тоже, да, долгое время в России жил, поэтому Ну, тем больше. приучился к этому чё, кого. А это, кстати, прикольно, то, что там многие слова, вот, какие, например, шуфлятка. Они даже не знают, что это за слово такое. У них это выдвижной ящик. Так. А шуфлятка, это что же не белорусское слово? Откуда это Польская пошло? шуфля. Шуфля? Так. Так шуфля это же лопата такая. Не, тумба. Гэта полка у тумбе. Шуфля. Адсюль шуфлятка. Да? Одна. Ничего себе. Так. Откуда у вас такая... Подождите, мне уже интересно. А вы в какой сфере работаете? Я экономист. Я юрист. Экономист, Сацыяльны прадпрымальнік.
Мгм. Не, я до Вельмі мовы, добра. моя дзейнасць да мовы ніяк не тычыцца, гэта маё прыватнае жаданне размаўляць беларускай мовай. Мгм. Так, і дзеці мае таксама зараз Інтарэсна. пачынаюць размаўляць беларускай мовай. Вы их так, ну, приучиваете, да? Не, я з імі Приучваеце. проста размаўляю, яны Да. мяне чуюць, ім прыемна. Я не лічу, што мову можна навязаць. Чалавек альбо ёй карыстуецца, альбо не карыстуецца, гэта яго прыватнае жаданне. Нет, ну все правильно, да. Таму, Ну, как бы... Мне, может быть, просто, ну, если бы я использовал белорусский язык, ну, даже в своей работе, наверное, вы меня просто не понимали. гэта вам здаецца так. Поэтому приходится... Все наадварот. Ты адразу становішся просто унікальным чалавекам, тому што ты ведаеш яшчэ адну мову. А як вы ведаеце, калі чалавек ведае некалькі моў, гэта адзнака якаснага IQ, высокага IQ. Вы ж не крытыкуеце людзей, Да. якія вывучаюць ангельскую мову, правильно? Нет, конечно. Ну. А чым адрозніваецца ад гэтага, ведаеш, калі ведае беларус некалькі моў, як мінімум 2. А ў маім выпадку гэта яшчэ некалькі моў. Мне белорусский, он почему-то какой-то такой... не то, чтобы он мне не нравится, он какой-то такой... Ну, не знаю, не певучий, что ли. Я таксама так думала да пэўнага часу, калі я не пачула, якой ён можа быць меладычнай. Да? Так. Ну, не знаю. Вот мне пока до сих пор кажется, что он не совсем такой. Вот. Даже взять украинский, он какой-то немножко у него... Украінскі, толькі давайте, у нас ёсць краіна Украіна. Таму ціск трэба ставіць, ну, як краіна гучыць, так і ціск ставіць трэба. Украинский. Ну, просто калі хорошо, кажуць, украинский. звычайна расіянцы, яны калі хочуць абразіць, а яны называюць альбо хахлом, альбо украінцам. І ў гэтым сэнсе яны распісваюцца ў сваёй абсалютнай дурасці. Мы ж з вами разумныя людзі, мы ж беларусы, і ціск ставім згодна той краіне, да якой мы звяртаемся. Мы ж не кажам з вами бразілія, правильно? Правильно. Так. Хорошо, подожди, тут сейчас, ладно, хорошо. А давайте попробуем по-другому. Как прошел у вас сегодняшний день? Чем вы сегодня занимались? Здымала для вас на камароўкі відосы піліла. Мгм. У вас, то есть, какая-то деятельность такая, ну, что, на YouTube или как? Ну, Что вы звычайно, делали? на YouTube, так. На YouTube, Здымала да? акцыі, як людзі пакідаюць подпісы за кандыдатаў. У нас гэты год выбарчы, у нас абіраюць кіраўніка дзяржавы, а я не хацела бы, каб яшчэ 5 год гэта займаў месца чалавек, якой займае яго зараз, і таму я таксама вось хожу, здымаю, як людзі пакідаюць за іншых кандыдатаў подпісы свае. Мгм. Мгм. Ну, хорошо, да. В принципе, ваша позиция понятна. Бачыце, вы лічыце мяне цікавым экспанатам. Сядзіць беларуска, размаўляе па-беларуску. Шок? Яшчэ і пяклуецца за сваю дзяржаву, каб яна заставалася Беларусю, але а не іншай краінай. У складзе іншай краіны. Ну, просто к этому идет. А мы не дадзім гэта зрабіць. Мы кто мы? Белорусы? Звычайна. У мяне пашпарт грамадзяніна каго? Якой краіны? Беларуси. Беларусь. Я ж не зрадніца сваёй А вы краіне. Не, все вроде бы правильно, все такое и должно быть, но все же не так.
А гэта наше прыватнае меркаванне. Сёння на Камароўкі, дарэчы, было больш за, мне здаецца, больш за 2000 чалавек. Мы не лічылі па галавах, гэта ж не стада, якую лічыць трэба. Але велічэзная колькасць, і нават казалі, што сёння прыпынілі метро, таму што вялікая колькасць людзей была. Была вельмі моцная хваля, і ўжо метро не выцягвала гэтую колькасць людзей. Яны прыпынялі. В том-то и дело, что все так, но в итоге-то получается не так. И выборы будут фиктивные. И... Не, пачакайце. Кожны заслуговуе роўна тую ўладу, якую ён абраў. Зараз мне не вельмі падабаецца тая ўлада, якая хоча зноў праціснуць свае інтарэсы ў маёй дзяржаве. Таму я выступаю супраць, і такіх, як я, вялікая колькасць. Ну да, все правильно. У Ну, нас так же и з было вами и ёсць раньше. канстытуцыйнае права абіраць. Чаму яго прыбралі ў нас? Няхай не афіцыйна, але фактычна так і ёсць. Хто дазволіў? Мы з вами. Хто павяртаць павінен? Мы з вами. Правильно? Правильно. Всё. Таму я я гучна кажу, я патрабую павярнуць мне маё канстытуцыйнае права голасу. Я хочу абіраць, а не назначаць, як зараз у нас прызначанцы. Я не хочу нікога прызначаць. Я хочу абіраць разумных людзей, якія бы кіравалі нашай дзяржавай. Все правильно. Так и должно быть. То есть, ну, вот это вот то, что меняет Конституцию, и то есть там сидишь по 5-6 сроков, это, то есть, изначально не должно было быть так. Ну, взять ту же там Америку. Ну, все, максимум 2 сезона. Не 2 сезона. Ну, я зрозуміла. По 2 сесії Никто не задерживал. Мы трошки тут блытаем, тому что есть институции демократичные, а у нас не демократичная, у нас диктатура. Диктатура, да. Все верно. Тому Но мы я про то, прибираем что это все. Россия, она точно так же пошла. Путин, все, а кто... Мені не як яны себе поводять. У їх ситуація не лепша, а мабуть навіть і горша за нашу. У нас немає ресурсів, а у їх ёсць яшчэ і ресурсы, то бок яны свой народ ціснуць будуць яшчэ вельмі доўгі час. Ну да. Але мне іх не шкада, тому што я лічу, што у іх руках таксама улада – гэта народ. Улада, да, да. Все, пытанняў тут іншага не дано. Калі пачынаюць здзекавацца надо мной і у мяне забіраюць усё, што можна забраць, я пачынаю, прабачце, ну, гучна крычаць, што мне гэта не падабаецца. Все верно. Я не дазваляю красці з маіх кішэняў. Я зарабляла не для гэтага, і вывучалася, і адукацыю атрымвала не для гэтага, каб мяне кралі пастаянна. Я красці не ўмею. Я вас не буду тут мучить сильно, я побягу далей, потому что шукаю прыгожых беларусаў заўсёды. Мне вельмі прыемна было з вами паразмаўляць, я спадзяюся, што наступны раз, калі мы з вами побачымся, вы мне скажете «малайчына». Безусловно. Я вас верю. Мне тоже было приятно с вами пообщаться. Все хорошо. Так, все будзе добра. І не паспела сказаць «жыве Беларусь». Привет, Платон. Прывітанне. Гадаю, що метро закрыла, щоб... Вось я не ведаю на рахунак метро, я чула толькі, таму што мы калі стаялі, мы ішлі да метро, сказалі, што там ланцуг, ён, ну, такі... Супер. Молодцы. Поднимаем всем настроение. Молодцы, я сегодня так само на Камароўкі ходила и всем поднимала настрой. Молодцы, гоноруся. Хотите, мы вам погадаем? Мы можем вам погадать. Ну, давайте. Ой-ой-ой. Сябры, нешта оборвалось.
Подожди, прикол когда. Привет. Я не здимаю військових. Ви у прямому ефірі, я загорнула вас. Саша і Сережа. На жаль, стратила, не ведаю чому. Вельми загальмував інтернет і яны просто злетіли у мене. Але ну я ж хожу, зараз я, мабуть, їх поверну. Молодці. Ось. До речі, що я хотіла вам сьогодні розповісти. У нас же ж акцію прозвали «Тапочная революція». Мы смеялись просто. Это... А я за Шушкевича. Моя мама... я хотела сказать, моя мама так само за Шушкевича. Я слухала Шушкевича, я слухала Позняка, і я б отдала свой голос за Шушкевича. Позняк, мені здається, він більш радикальний. Я не кажу, що я ставлюся до його дренна, але коли поміж ими була б можливість обирати, я б все-таки пішла за наукою худшей. Я не можу сказати, що Зенон Позняк, він некий нерозумний, ні, вельми розумний чоловік, але, не ведаю. Я у той час не могла голосовать, мені не було такого права яшчэ, не наступило моє право обирать, тому... До речі, що я хотіла розповісти. Сьогодні, коли поглядіть стрим, слухайте, ми сьогодні збирали підписи під такое ха-ха. Ми ходили, сміялися, ми жартували один над одним. Ось я зараз гэтых дзяўчын побачила, і я ось дух камароўкі, ён просто працягнуў праз мяне, тому што мы сьогодні столькі хахаталі, сміяліся, жартавалі. І сатира, і гумор, усё было. То бок, вось так павінны прыходзіць беларусы, у якіх ёсць што абмеркаваць. Гэта не павінна быць акцыі пратэсту, гэта павінна быць сустрэча паміж... Мне здаецца, мы вельмі сумуем за такімі сходамі, калі мы можам сустрэць адзін аднаго. Гэта... Я просто памятаю... Я не хожу, тому что мне неприемно, когда ты идешь у Новый год, у тебя святковый настрой. Не обовязково идти бухать, не. У гэтым сенсе, вы бачите, я часто у чаті, у YouTube выхожу. То бок, у мяне няма мэты пайти і нахруніцца, умоўна кажучы. Але калі ты ідзеш на плошчу, там стаяць гэтыя рамкі, стаяць гэтыя міліцыянты. І ты разумееш, што свята нейкае прыцягнутае за вушы. І у нас же кожнае свята такое, праз рамкі, праз гэтыя металаіскацелі. Каго вы баіцеся? Вы цені сваёй баіцеся. І калі ідзеш, ты разумееш, што гэта не свята, а зараз будуць там глядзець, во што ты апрануты, даглядаць сумкі твае, іншыя рэчы. То бок, я не кажу, што гэта дрэнна, таму што калі я ў іншых краінах і, звычайна ты там, цябе даглядаюць, але гэта робіцца з пазіцыі тваёй бяспекі. А тут не з пазіцыі бяспекі, а яны заўсёды гэта так робяць, каб, я не ведаю, унізіць, каб паказаць, што мы тут пануем, а вы тут прыйшлі смрод, нешта не, то бок мне непрыемна. А сёння, я кажу, сёння вось не было гэтай усей публікі, амаль, яны пераапранутыя былі. І мы адзін да аднаго. Я не боялась, што побач са мной будзе нейкі чалавек не такі. Мы хадзілі, а я разумею, што трэба сацыяльную дыстанцыю трымаць, але калі мы адзін аднаго ведаем і мы упэўнены ў тым, што чалавек хворы, ён проста не пойдзе на плошчу, мы маглі прыабняцца, то бок такая атмасфера была, і зараз дзяўчын побачыла, так прыемна, з гумаром, малайцы, лайкос, паважаю. Привет! Прывітанне. Давайте трошки зменим. Сустрэча аднадумцаў. Так, Сесан, павітанечка. Прывітанне. Завіслі. Капцевый рух за вільну Білорусь. Так. Скоро закапцю стаття внесена в Кримінальний кодекс. Ви ж бачите, так, що у нас за голубов штрафи. За то, что ты в долоні там пляцкаєш штрафи, топаєш штрафи. Зараз нам пропонують чітко відбивати на тараканах. До речі, сьогодні, коли з хлопцем розмовляла, Віктор, коли я не помиляюсь, його зовуть, він каже, я не змог знайти таракани, знайшов там некий пакет, шмат гэтых тараканів було. Каже, накапати нічого було почепити. Скончилися усі гэты таракани. Так, ну що, сходимо, мабуть, до наших
недоброту, про яких я сьогодні розповідала на площі. Я їм сказала, ви нам ні брати, ніколи імі не були. Запам'ятайте, росіянці. Не визнаємо ніколи. Я просто хожу по Білорусі, я вже бачу тих, а ну можеш спати, тих самих людей і, ну, я вже просто, ну, насправді перегортаю знайомих, або я вже розмовляла, але вони просто тікають від мене. Я їхала... О, пробачте. Я зрозуміла. Гэта бяспекі, не ўсе людзі ідуць. Я разумею, сам выгляд, як яны гэта робяць, разумееце? Я б зараз з задаваленнем, з такім умоўным, у коскі бяру, з задаваленнем распавела, як даглядаюць у ІЧУ людзей. Таму што тое, што распавялі мне мае сяброўкі, разумееце, як ва Ўкраіне кажуць, гэта на галаву не налазіць. Яны не даглядаюць, яны здзекваюцца проста над людзьмі. У розным выглядзе. Ну, калі гэта проста мне распавядалі, і без дазволу іншых людзей я б не хацела зараз пасылацца, таму што, ну, яны вядомыя. Калі б гэта, ведаеце, прыляцела ад мяне адкульсьці, то я бы распавела. Але тыя жахлівыя гісторыі, якія я чула, ну, прабачце мяне. У мяне няма такіх слоў, як гэта ўсё гвалтоўнае можна назваць. Ідзем да расіянцаў. Так, як заўсёды, падпалім дубкі і пойдзем куды? Правильно, ва Ўкраіну. Сёння пагуляю трошкі па Ўкраіне, таму што я не ведаю, што там адбываецца. Таму, сябры, калі вы гатовы са мной паразмаўляць з Украіны, калі ласка, вы ведаеце, што 3 зуб я штору не прыбіраю. Толькі з вашага пагаджэння, выключна. Але паразмаўляць можам, каб большасць украінцаў, і тут же ж у мяне беларусаў вельмі багата, разумееце, уже ж больш за 1000, каб беларусы бачылі, што ва Ўкраіне адбываецца не зовсім то, што распавядаюць афіцыйныя ЗМІ, альбо тыя ЗМІ, якія, ну, умоўна афіцыйныя лічацца ў Беларусі. Ну, то бок, ну, трэба чуць, карацей кажучы, думкі з розных бакоў. Таму, калі ласка, я вас запрашаю да сябе ў госці. Каву не абяцаю, таму што яе не будзе. Ну, выключна вось гэтыя халодныя ўжо. Давайте спрабую ПЗШ, окей. Давайте яшчэ раз спрабуем. Зараз трошки пагуляем ПЗШ, пашукаем Іну. І тады пойдзем. Пойдзем, да. Трыкалорістых, да? Да гэтых, як вы іх там называеце? Я забыла. Сесіянцы. Я іх называла расісіянцы, таму што яны сказалі, што мы Беларусія. Я ім казала, што яны расісіянцы тады, у такім выпадку. А вы бачыце, вы перарабілі... Я хожу па Амерыцы. United States выбрал. Обрал. Гуляю. Щось я забула. Аквафреш. Так. Боже, як ми їх умовно знову коски беру, любим. Кацапи так. С лопатой еду. Так. Так, я гуляю. По США гуляю. По США гуляю. Мабуть, сустрэну зараз свайго гэтага недахаркаўскага сябра. Ён у Канадзе сядзіць, і, звычайна, ён пад VPN выходзіць, шукае мяне. Але я астатні раз яму так дупу падпаліла, што я не думаю, што ён зараз другі раз пачне нарывацца. А мабыць, і рызыкне здароўем, я ж не ведаю. Можемо повторити. Давайте я пакуль шукаю Інну, я вам включу пригожую мелодію. Я хотела її включити у... ну,
Мне її вислали з Ізраїлю, але там кліп звичайно ізраїльський. Давайте послухаємо, просто пригружу музику. Moldova, Belarus, Russia, very No, interesting. Russia, no. No Russia, no Russia. No Russia. Belarus. Yes. You speak English very good. You I speak understand English me? just a little. Can you see me? Putin хуйло. What the cats it puts the care? What did Do you you know say? who is Putin? Putin. I don't know what the Putin. I know Russian Putin. Like, Federation. what's about Putin. Putin? Russia Machin? Russian Federation. Putin. I don't understand what. Don't understand. Russia Just Federation. Say, oh, like a just say Putin хуйло. Russia Federation.
Putsi Kudalo, yes, yes. Yes, I know okay. only 3 words Thank you in very Russia. much. Привет, Dela, Хорошо, that's it. That's all I know, you know. Oh, I know another one, but very bad word. You want to know? You want to hear it? Yup to you, my blade. Okay, I need go. Very, very bad word. I'm sorry, Yup but I to need you, go. my blade. Ой, blade. Окей, це все. Я не знайшла, покуль її. Чему и пана? Так, і кліп кльовий, так. Гэта Леон Ні... Зараз скажу, хто. Лідера. А, Лідерта. Ну, Лідерта, так. Я зараз вам себе розкажу, хто гэта быў. Потому что я Леон, але у них такая скрытая фамилия, что я... Леон Наркис. Леор Наркис. І Шолом Шабат. Леор Наркис і Шолом Шабат. Кому цікаво буде, я потім додам гэта у чат. У Facebook. Не у Facebook, а гэта, у YouTube. Гэта мне скинули. Я вас не... Я так само шукаю, ось бачите, ти вже ж прослухали цілу пісню. І я тільки побачила одного американця, якого навчила казати Путін хуйло. І все. І більше нікого. Зараз штора. Я забула пробрати штору. Ну, пробачте. Я так зачарована їм була, ви ж розумієте. Мабуть, він би пропонував мені у Америку переїхати. Так треба б ж було погаджатися одразу, розумієте? Я б уже і, напевно, з квитками сиділа тут. Вже показувала, що ой, я їду. Я жартую. Насправді, я ніколи не марила жити у Америці. Я ось чомусь мене туди не тягне. Я не кажу, що там дрена. Ні у коєму випадку. Але мені здається, що у гэтай країні треба народитися, або виїхати у вельми маленькім узрості, каб адаптуватися. То бок, ну, вельми складана у таким уже, ну, не маленькім узрості, умовно, ну, змінювати так радикально. Место жыхарства, гэта ж і праца, і, ну, і дзеці. Я б, напэўна, не змагла. Інна, я шукаю. У опіс. Окей, дадам у опіс, нема пытанняў, не складана. Вельмі прыгожы кліп у іх, і мне яго скінулі. Інна, я ўсё яшчэ шукаю вас. Мне яго скінулі, напэўна, в снежні, у грудні. Калі, ведаеце, ёсць у мяне прыватна Влад з Ізраіля, і ён мне напісаў, што Алена, табе дуже спадабаецца, ты любіш такую музыку, і ён не памыліўся. Я проста захоплена гэтай песняй, і яна мне вельмі падабаецца. Я яе слухаю так рэгулярна. Ну, шукаю. Інна, давайте, мабуть, після стріму, тому що, ну, вельми складано. Я не можу вас знайти, ви бачите. У Білорусь, до речі, багато заходять, я бачу. Ну, що таке? Інна, знайдіть, калі ласка. Мама, напевно, не додасть. Не знахожу я вас нечто, не требуется у меня. Не ведаю чому.
складана. Гурт, о, мушечки. В вокалістки такий кльовий надпис на футболці. I pray for my hate. Нешта не могу вас знайти. На жаль, чомусь. Я не ведаю чому. Уже який раз спробую і нічого не отримується насправді. Давайте я ще, мабуть, 2 хвилинки, тому що, ну, тримати людей я не вельми би хотіла з штори. Hello. Ай. Ну, ви не Інна, на жаль. Я би з вами трошки побалакала, але не зараз. Я молюся за своїх ненависників. Так, ну що, ще хвилинку і пойдемо погуляємо. Куди? А? Правильно. Трохи розповідемо, що ми їх тут не чекаємо. А то вони міркують, що ми тут вельми хочемо їх бачити, так треба розвіяти гэты міфи. Ну, а чому мені показується? Не отримується у мені Інна вас знайти. Чомусь. Ні, ну давайте я з повагою ставлюся до людей, які заходять на канал. Я просто не можу насправді стільки тримати їх. Нічого не отримується. Давайте після стриму спробуємо ще раз. Закончиться мелодія, і я спробую ще раз зайти. Ми з вами, я так розумію, у вас зараз день, тому що, ну, не отримується. Я припиню коли запис, побачите, що трансляція припинена. Я зайду знову в рулетку, тобто, ну, отглушить музыка. Давайте, отглушить музыка. Не думайте, что я вышла. Я останній раз вимкнула музику, пошла по рулетке, я же її не виключаю. І я не побачила вас. Я буду у сетці. Давайте домовимося, півгодини, я вас шукаю. Коли півгодини проходить, ми не знаходимося, ми виключаємося. Тобто я припинила пісню, ну, поставила пісню, пісня припиняється, я одразу йду у рулетку і півгодини я вас шукаю. Тобто ми зараз трошки ще погуляємо по Росії, сходимо в Україну, отримаємо задоволення естетичне і я вас пошукаю. Давайте домовимося так, тобто, ну, умовно, мені здається, це буде зручно і вам, і мені. Ну, ось Денмарк мені чомусь показує, що лайк. Ну, окей, лайк. Привітання, експонат. Нет, не кисумный. Я пойду. Ви побачили, що прихильник на місці? А то я вже хвилюватися почала. Що прихильника нема, зник. Гэта ж сьогодні неділя. І ще, видите, я у відпустці, так мені здається, що зараз ще такі. Усі сидять, чекають, коли я їх підпалю, дупу їх. А вони ж завтра на працю йдуть. Будуть гроші заробляти.
Мох уже надоело їсти, напевно. Так хочуть уже ковбаски докторські за 2,20. Да? І перемкнув. Спужався, напевно. Я не ведаю, колькі зараз часов в Вашингтоні. О! Ашкі, я вітаю. Привітання. Привет. Я побегу далі. Мені треба подпалить дупу росіянцу, а вам не могу подпаливать. Потому что я не здекаюсь над людьми. Я не настолько циничный человек. Хотя я столько уже бачила жаху з їх боку, що їх пробачать немагчыма просто за такі речі. Нехай. Де всі росіянці поділися? Привітання. Ну що там, бармалей якісь? Там не бармалей, там хворий чоловік. Ой, Біба і Боба. Ви ж неповнолетні, вас блокувати треба. І збігли від мене. Привітання. П'єте, як завсёди, і мохом заїдаєте. Чего? Кажу, п'єте і мохом заїдаєте. Чем заедаем? Мохом. Ну ви ж махоєди. А почему мохом? Ну, кажуть, що ви махоєди. Почему? Ну, кажуть. Я ж не Чому? ведаю, я ж не на Росії. Кто кажет? Усі кажуть. Кто кажет? Усі кажуть. Ай? Усі, кажу, А кто кажуть. все кажут? Ой, я ще А один кто все махоєд. кажут? Два махоєда. А вы что, хуй соседа? Не зрозуміла ваша російська Просто мова, ви кажіть чув? білоруською. Ты ебашь, подруга. А ты что принимаешь-то? У адрозненні від вас нічого. Я зрозуміла. Ну, Ти то ж- бок такий час я ще. Я то завтра дрихнуть буду, тому що я сьогодні так стомилася, що мені треба відпочити. Тому я завтра буду. Напевно, сподіваюся, буду відпочивати. Ой, а що гэта ви робите? Надь, привет! Надь, у меня, короче, сейчас ссылка в описании есть. Порно-сайт у меня. Слухай, ти порносайт, гэта розні речі. Ти собі у зеркало, у люстерка бачив? Лицо в зеркало мое? Ну, ти собі бачив? Чего сделаю, я тебя вообще не пойму. Вот и сейчас. Ну, Что ты конечно, ти говоришь? мені не розумієш, ти ж мохоєд. Ви коли мох їдите, у вас з головою нечто відбиватися починає. Я разъебу тебе все нижние половые губки своим чучуном. У меня огромный же. Давайте я вас поставлю тут, каб я... Зараз я ніяк так зручно, каб мне зручно... О! Сябра мой був. А слухайте, я, ведаеце што? Пам'ятаєте, у мене білорус був сябр такий, який на мене заўсёды сварыўся, нішто я яго не бачу. Прыхільніка свайго не бачу. А мы з ім таму што пачалі сябраваць? І ўсё, і ён знік з рулеткі, я яго не сустракаю цяпер. Ужо сумую за ім. Ён жа ж пачаў мне кампліменты казаць. Кажа, ты клёвая. Рука не устала? Идиот. Некие неразумные россиянцы пошли.
Ой, я вас умоляю, тут такого наглядишься, я кажу, тут фантазія, я не думала, що у них така багата фантазія. О, Опять ты. О, О, привет! знову. Привет, привет! ну що, ти мохом закусив Видишь, там? судьба такая, на. Ти мохом Да, блин, дуже да ладно, закусив. мы нормально Я общаться вибираю, будем, звичайно, Серёж. таким, як ти, Гук, тому що ви нерозумні, а ви, кроме лаєнок, нічого не ведаєте, тому я просто ваші морди показую, і все. Все? Палаюча дупа. Успокоївся? Що там гавкаєш? Все, ну прогавкайся нормально. Я почекаю. Хай Бог милый. Ну так. Ну, все, заспокойся. Не заспокойся, я ще гляжу. Блин, что это? Короче, гавку дали. Не цікаво. Не цікаво мені. Привітання. Гэта со мной не працуе. Вы что, опять Не моху працуе? наеліся? Глядзіце такімі вачыма. Кого? Мох. Звычайна, калі расіянцы мох їдяць, у іх вось такія вочы я бачу ў рулетцы. Все часцей і часцей. Да? Угу. А что за мох? А я не ведаю. Я не страдаю, тому мне не треба. Вам треба тоже? Мне не. Мне? Ну я лічу, што вам, А чё надо? вам напэўна гэта цікава, мне не. Мне не цікаво. Мне не цікава. А што вочы такія сумныя? Да хотелось бы увидеть зрелище. Якое? А я знаю. Слухайте, я вам 100% кажу. 100% їдять мох. Але што яны туди ў яго падсыпаюць, я не ведаю. Прывітанне. Здравствуйте. Вось я хожу па рулетцы, гляжу на расіянцу і здаецца, што мох такі працуе. Не? Угу. Працуе? Yeah. Yeah. Ну, я бачу. Yes, of course. Давайте по-английски поговорим. Навошта? У мяне ёсць моя прыгожая родная мова. Тут я смотрю, у вас все бело-красное. Вы за Спартак болеете, наверное. Я, адрозненне ад вас, не хварэю. Ники неразумные. Я Игорь Чукотский. Какая жизнь, такие очи. Точно, 100%. Навіть не поспела адчыніць штору. Не, нешта яны ўсе пад коўдрамі хаваюцца сёння. Не бачу разумных расіянцаў. І неразумных не бачу, неразумных не бачу ніякіх. Олені не бриті і не голені. Хелен спитає його, чому він не голений. О. Привітання, Біба і Боба. Привет. Как буду учить? Привет, красавица. Позвоню. Алло. Ви скажіть мені, чому інші люди з інших країн лічать, що на Росії їсти гречу, гэта вельми, ну, по-багатому. Дорого-багато. Если я этого знал, я не был в чат-рулетка. Правильно? Не, отказ неправильный. Привітання. Азербайджан був тільки що. Дивні створення. Зараз ми кого-небудь поймемо. Я просто, ну, яны з хлопцамі размаўляюць, разумееце, там, ну, палаючы дупы адразу. А да мяне ж ім трэба яшчэ паглядзецца, яны спадзяюцца, што я такая белая, пушыстая для іх. Буду зараз ім здароўя жадаць. А тут
Раз. І. Та я не паўсюль жируць. Здравствуйте, можно один вопрос задать? Чаму вот вы мне распавядзіце, чаму расіянцы вы бярыце ад іх усё самае дрэннае? Нешта, некае Я не неразумнае понимаю вас пытанне тоже. зараз было. Я так зразумела, што на Расіі увогуле нічога добрага няма, таму што вы стаеце падабанымі на расіянцаў. Не, я просто вам кое-что спросить хотел у вас. Поинтересоваться просто. Ничего личного. Не короче. бачу сэнсу. Как будет на белорусском картошка? Ідзіце ў Google, адчыняйце слоўнік і вывучайце беларускую мову. У чым справа? Вы о чем вообще? Вы зайшлі ў Беларусь даведацца, як словы называюцца. Хелен, гэта фізіялогія. Колькі б я не ела, я не набіраю вес. Усе думаюць, што я на дыетах, на іншых нейкіх рэчах. Не, насправді гэта не так. Які брутальны челамен. Капец. Куру. Та я бачу. Яшчэ і п'еце і голас стаіце. Усё, расіянец типічны. Да я у бани парюсь. У бане. Вас уже послали, я гляжу. А чем топите, валежником? Меня никто не послал. Электричество. Баню. Нешта мне здаецца, вы як типичны расіянец пачалі з брахні. Я не вру никогда. Ой, да ладно, вы заўсёды брэшаце. Заўсёды. Я не сустракала амаль аніводнага расіянца ў маім актыве, невялічкая колькасць людзей, якія не брэшуць. А мне незачем врать. Зачем? Чый Крым? Правда, она имеет свои корни. Крым чый? Кому належыць Крым? Крым? Так. Крым татарам. А чаму ён зараз пад юрысдыкцыяй нейкай расійскай федэрацыі знаходзіцца ў такім выпадку, калі ён татарскі? Ну, потому что изначально была экспансия турецкая. Я ж кажу, заўсёды брэшаце. Крым належыць Украіне. Запамятайце гэта раз і назаўсёды. Тое, што вы яго акупавалі, не дае вам права казаць, што ён альбо там татарскі, альбо расіяцкі. Ён быў, ёсць і будзе належыць Украіне. Запамяталі? Я ж кажу, заўсёды брэшаце, заўсёды. А ну распавядзіце, ці ёсць вашы, іх там нету на Донбассе? А Львив это чей город? На Донбассе их там нет, и ваши есть? Я спытала у вас. А Львив До чого тут Львів? Я спитала за Донбас. Чи є ваші війська, умовні, контрактники, добровольці, потім ці шахтарі, інші на Донбасі? Ну, там всегда русские жили. Які русские? Русских не існує. Там всегда... Кажу ж, заўсёды брэшыце, а вы мне, не, я нікогда не вру. Вы заўсёды брэшыце. Заўсёды. Гэта ваша рыса ўсіх расіянцаў. Вы лічыце, што калі вы нешта скралі, гэта належыць вам. А вось розуму, што за гэта адпавядаць трэба будзе, у вас не хапае. Пайшла другая стадія. Понимаешь? Усё як заўсёды. Мы сильнее. Ну давай с кулаками выйдем, ёпта. Зараз будзе трэця. Нас больше, зараз мы будзе захотим трэця стадія палаючая духа. Захотим и завоевываем. Захотим и завоевываем, понимаешь? Не, адпавядаць будете. Кто вы-то? Вы предатели? Так иди ебись с немцами тогда.
Вас До немцы чого ебли, гэта? блядь. Я зараз Отсылали в дисонанс не концлагеря. розумію. Так, слухай мене сюди. Яще пакуль мала палаючая дупа. Крым повертаете Украине, с Донбасса выходите во свояси, до белорусов навіть не суньтеся, тому що білоруси вам наваляють тут, колючий дрот, і один з одним, ось як ти любиш, зараз показав, я гляжу, у тебе вельми добрий опит. Молодчина. Звикай до гэтага. Іди там у баньку до свайго Бобы, і он тебе чекає. І подрихтуйся, добре. Все, я пойду. Чепушило, ну так, звичайний. Барахліве. Я ж кажу, 3 стадії. Брешуть, лаяться, палають. Уже просто, ну, гэта такая константа абсолютная. Абсолютная. Нічого цікавого і нового. Чепушило звичайний опущений. Если они дернутся к США, мало не будет, это 100%. Ну, звичайно, я ж не сунуся в США, я не бояться. Ну, починайте брехать. Давайте, перша стадія. Брехня. Нема брехні. Нема брехні. Окей. Я Луганська. Судовно. Чий Крим? Крим? Так. Росія. Брешете. Я ж кажу. Та ви що? Наступну стадію ведаєте? Не може бути цього. Ну, наступну стадію ведаєте, зараз ви почнете лаятися, а потім третя стадія фінальна, палаюча дупа називається, моя любимая. Ну, так розповідайте мені беларускі, калі ласка, з гістаричної точки зору, калі гэта Крым стаў расіяцкім. Даже Беларусь была Россией. Ніколі. Никогда не Ніколі. существовало Брешете. белорусского языка. Брешете? Всё Я это- белоруска всё размовляю это белорусской создали мовой. Что вы коммунисты. брешете мне в очи? Коммунисты создали украинскую мову, создали белорусскую для разделения славянских Поразмовляйте народов. белорусской, коли ласка, Дорогие коли... мои. Не-не-не, давайте Вы белорусской можете поразмовляйте. не рассказывать, это все большая ложь. Коли гэта Я живу брехня, распавядите мне, в коли ласка. В Луганской области. И хоть вы там тресните, хоть рассказывайте, мои пращуры до 22 года, это все была территория России. Ніколи не была територія Росії. Луганск, Донецк, Ніколи. Харьков, З Днепропетровск, якого Запорожье, году існує Николаев, Николай? Херсон. Посиди, И помолчи. Крым даже входил в состав. Помолчи, кажу. Состав Новороссии. неразумный, помолчи. То, что вы там Я не... рассказываете, дорогие. Ти зараз Всё, розмовляєш з білоруською. І все, палаюча дупа. Я ж кажу, 3 стадії. Треба, сябры, увести 4-ю стадію. А доводить їх до білого коленя, каб яны білі свої моніторы. Мне здаецца, гэта будзе просто вось такі прыватны наш з вами. Трэба уводзіць 4-ю стадію. Ну, гэта ж, разумееце, мы ім фінальную стадію заўсёды кажам палаючая дупа. Вось дупы палаюць, а трэба зараз рабіць новы апгрейд, разбей свой монітор. Я буду заўсёды пасля палаючай дупы разумець свой монітор, альбо телефон, альбо нейкі іншы гаджет, якім яны карыстуюцца. Да, відразу до 3-й стадії, точно. 4 стадії буде. 4. Мне здаецца, 4 стадії гэта вось, ну, я не памятаю, Фархад давёў, што свой гаджет панёс і дзесьці там схаваў у гэтым, я забыла, панёс у ванную і ён спаліўся полностью. Это вы не мне, да? Не, там я не вам. по-другому говорите? Не вам. А, Я сегодня провожу соцопрос. Хорошо, давайте. Соцопытание такое, белорусское. Угу. Мне цікаво 4 стадії
расіянца. Першая стадія гэта ён пачынае брыхаць, другая стадія гэта ён пачынае лаяцца, трэцяя стадія ў яго дупа пала, а чацвёртая ён б'е свой гаджет. Як вы мяркуеце, я паслядоўна ўсё зрабіла? Ну, наверное. Наверное. Ну, давайте пачнем з першай стадыі. Брахня. Я сцверджваю, што канстанта, што расіянцы заўсёды брэшуць. Нет, давайте мы с вами без этих стадий. Я из Можем Петербурга, одразу а до вы третьей из... перейти. Чей Крым? Давайте палать начинайте. Починайте. А вы из Минска, да? Так, я из Минска. Ага. Как там у вас дела в Минске? Расскажите. Не, я на правах дзяўчынкі першае вам пытанне задала. Чей Крым? Смотрите, у вас в августе Не, я выборы, мне не да? цікава на вас глядзець. Я не з гэтай мэтой зайшла на Россию. Мне трэба беларусам паказаць, што вы ўсе брахлівыя, вы ўсе мацяршыннікі, заўсёды ўсё крадзеце, у вас ад гэтага палаюць дупы, тогда... и вы ўсё знішчваеце. Я понял. Так. Тогда вам не ко мне, тогда ищите дальше своего клиента, не мой формат. Не, я клиентов не шукаю. Третья стадия, сябры. Трэба до четвертой доходить. Почакайте. Из Питера, мабуть, Франциска Скорину бачив. Но, так, Скорина питерских это наш. Друзі, всім, Володимир Тиханович, бачу, вітанечка. Мы тут сегодня проводим социальное опытание россиянцев. Вось от белорусов уже пошла, зараз провожу социальное опытание среди россиянцев. Ну, где они все поховались? Эй, герои, выходите. Эй, выходи, подлый трус. Добрый вечер. Привет, Аня. Привет, привет, золотко. Привет, привет, Беларусь. Я сегодня провожу соцопытание. Что проводишь? Социальное опытание. А по-белорусски социальное... А что вот Беларусь ему скажи? Не понял, что сказали. Вот Беларусь ему скажи. Где у Беларуси москали? Нема. Всех домой отправили с вализами. Вот Беларусь. А, Беларусь? Я Беларусь. А чего сидите под триколором? Да, да. Под ласомским стягом? Это модно зараз так? Да, модно. Ну, распавядите, что модного у гэтага. А вы откуда? Я з Беларусі, звычайно. Вы что читаете? Я не умею по-белорусски говорить. Это ваша, это ваша приватная проблема. Мова белорусская мова. Я не разумею. Ну, у чым я віна, вы заходите у Беларусь и кажете мне, ой, я не разумею беларускай. У чым пытанне? Гэта ваша праблема. Гэта праблема вашей... Гэта праблема вашай неадукованасці, неадукаванасці. Гэта праблема таго, што вы не цікавіцеся мовай, я так разумею, з зямлі, з якой вы прыехалі. Ну... Это правильно, я не умею, не понимаю. Ну, гэта ваши приватные проблемы. Мне гэта не цікава ведаць. Ваш разговор даже не понимает белорусский. Это вот как его сказать, что он белорус? Какой он был ваш? Почакайте, что значится нават не разумее беларус? Вось такі беларус разумее, а ён не беларус, потому что вы, россиянцы, заўсёды брэшаце. Я вас на брахне заўсёды подлавливаю. Нет, он родился... Вам паспорт показать? Помолчи, не палай. Помолчи, дзяўчына кажа зараз, помолчи. Он родился... Зачини рот, потому что зараз я кажу. Вы с какого города? Помолчи. Вы с какого города? Я заўсёды кажу, канстанта расіянцаў, яна выключна ў тым, што першае, яны заўсёды брэшуць, па-другое, яны заўсёды пытаюцца нешта скрасці і знішчыць. Сёння прыватна я праважу апытанне. Минуточку, обождите. Не, я зараз скажу, чаму ты мяне перебиваешь? Девушка, послушайте меня, не перебивайте. Не буду, мне не Он цікава родился вас в Беларуси. Вы пачалі з брахні, і гэта працуе першае правіла. Наступнае правіла лаянкі, а потым у вас будуць палаючыя дупы, і я прапаную, калі дупа будзе палаць, кинуть свой телефон у шпалеры. Он вам сейчас
Он вам сейчас паспорт покажет, что он Да мне не родился и вырос в цікаво. Беларуси. Смотрите. Ну, не цікаво. Смотрите. Ён не громадянин. О, добре. Фіксую, буду ведаць, ведаеце, у Беларусі скоро будзе створана як міратворець ва Украіне. У нас таксама будзе такая ж самая штука. Пожалуйста, пожалуйста. Так, мы будем так само отлавливать коллаборантов. Вы своих продаете. Я гражданин России. Я гражданин россиянец. России. Вот это чистый бульбаш Беларусь. Погляди, а вы своих не узнаете погляди, даже. россиянец сюди. Не, я вам показал. Ну, почекай, не Я вам перебивайте. показав Або я паспорт. кажу, ні, я зараз, слухайте, працує моїх 4 правила, розумієте, альбо ні? Я перше, що сказала? Беларус, не беларус. Гэта не беларус, тому що ён не разумее беларускую мову. Значится, что? Вы збрахали мне. Паспорт не кажет, что вы белорус. Но вы сами знаете, что у нас в Беларуси мало кто разговаривает по белорусскому языку. Брешете. Вы уже понабирались гэтых расіянскіх паттернов, и мне, беларускі, яка размаўляе беларускай мовай, кажете, что у Беларуси никто не размаўляет. Брешете? Это очень в редкости. Не. Я веду вялікую колькасць Это очень людзей, редко. беларусаў, якія Ну размаўляюць я ж беларускай мовай. белорус. Я сам из Гомеля. Вы сами откуда? Вы зараз сядзіце под расіянскім сцягам і мне сцверджваеце, што я размаўляю беларускай я мовай, заехал- якой не Я існуе. заехал к другу. Нет, я заехал просто в гостях к другу. Ну я бачу, що там Біба і Боба. Вы с какого? А вы? Вам Нет, нічога это не вы дасть там. месца майго знаходжання, абсалютна. Дастатне таго, што я зараз у Беларусі, і я размаўляю беларускай мовай, а вы сцверджваеце, што вы нейкі беларус, які мяне не разумее. Дысананс у галаве. Я смотрю, что вы очень хорошо разумеете. Девушка, Я прыватна разумею, я конечно. хочу сказать. Расіянец, отойди, да я Смотрите, не з вот ваш беларусам паразмаўляю, адыдзі. Потым ты на чэрзе стань. Адыдзі. Ваш Беларусь, да? Адыдзі. Не, я кажу, Смотрите, не ваш з белорус беларусам приехал в паразмаўляю. Россию, и стал гражданин России, и стал по-российски разговаривать по-русски, по-нашему, да? А вы вот в Беларуси, Бульбаши, да? Он ваш язык не знает. Забыл язык свой родной. Погоди, вот как, у меня... вот как так можно? Поверни свой твар у монитор, я тебя не Самая бачу. дурная мова. Поверни свой твар у Самая монитор, я дурная тебя мова не это бачу. белорусская. О! Видите ваши белорусы? Самая дурная мова это белорусская. Видите ваши белорусы? Это ваши белорусы. Это не Вот- белорусы, Вот, что белорус, вы... вот. Ну что вы Да, брешете, да. россиянцы? Ну поглядите на себе. Вы бачили свои твары у люстерка? Я тебе говорю, Какие вы чистый- белорусы? чистый- Вам до чистый Беларуси, белорус. як пробачте, Он до тебе луны паспорт пешки. показал даже. Ты бачил себе у люстерка? Он тебе паспорт показал. Чистый Беларус. бульбаш. Ён не беларус, гэта... Чистый. Вот чистый. Послухай, калі... Помолчи. Калі нехта трапіць у Чистый Беларусь, бульбаш. кажа, мне трэба Он не понимает, хутка калі не сваліць калі. з маёй краіны, атрымаць не грамадзянства бульбаш. іншай краіны, каб мяне там не прыбілі ў маёй краіне, і ён будзе сцверджаць пасля гэтага, што ён Прибили, не беларус. Ты прибили, яго кто вас там бачыў? оглуховал там? Прибили, не прибили. Ты яго твар бачыў? Что за разговор у тебя странный какой-то? Ты как инопланетянка Не, разговариваешь. я не инопланетянка. Ты инопланетянка? Не палай. Гэта Почему ты так трэці стадія. разговариваешь по-инопланетянски? Кинь телефон зараз Что у за стену. коха, не коха? Кидай телефон Мова, у стену. не мова, что за такая хуйня? Я тебе кажу, кидай телефон Ты у разговариваешь стену. по-русски со мной. Не палай. Вот белорус твой, вот Я он тебе понимает кажу, твой язык, наступная я ж не понимаю стадия, твой гэта язык. кинь телефон у яго. Я тебя ж не понимаю, разговаривай по-русски, чтобы мне тебя Телефон, понять что можно ты не было. разумеешь, неразумный россиянец. Телефон у стену кинь, мабуть, у яго попадешь. Куда кинуть? Что кинуть? У Ты что, сябра своего инопланетянка, что кидай, ли? кажу, худшей. Что такое худшей? Худшей, гэта... кинь телефон, кажу, у сябра своего. Что ты неразумный? Я русский человек, я гражданин России. Ты вот не белорусство, русский, вот погляди у прибашка, картошку. люстерка, якой ты русский. Русский, ты ведаешь, хто такі русские? Русских не існуе, ёсць расіянцы такія неразумныя, як ты. Але я до цябе яшчэ не дайшла. Дай мне гэтага не до беларуса.
Альбо кинь у яго Что за телефон, разговор у тебя такой противный? альбо кинь у яго телефон, альбо дай я з ім паразмаўляю, не лезь, ты наступныя стадыі, пачакай, у чергу стань, сказала. Вот с таким разговором, как ты разговариваешь, разговаривали люди через 300 лет назад. Еще 300 лет назад разговаривали люди Неправда, с я таким зараз разговором, как размаўляю ты сейчас звычайно разговариваешь. сваёй мовай, що ти брешеш, сидиш? Ты просто, Я тебе говорю, ты это 300... просто Это еще расіянець динозавры когда были. неразумний. Вось, ну, я кажу, ёсць Я константы, тебе говорю, ёсць когда расіянцы, динозавры еще неразумныя. Ты люди поддерживаешь разговаривают мои таким меркаванні разговором. 100%. Адыдзі, Все зараз мамонты не палай. вымерли. Я вымкну тебе Вымерли. микрофон Динозавры зараз. тоже вымерли. Адыдзі. Остались только вы. Кажу Рубаши. тебе, адыдзі, дай я празмаўляю з гэтым Таким разговором. недобеларусам. Не палаю, заспокойся. Ты со мной Заспокойся. разговариваешь вот Не по-белорусски, по картошке. У меня картошка Не там не палай, пожаренная. кажу, Я тебе заспокойся. покажу ее. Послухай, И она с тобой так не будет чацвёртая разговаривать. стадія палання, гэта ты кідаеш у яго телефон. Мы з тобой до гэтага яшчэ не дайшлі. Адыдзі, дай я празмаўляю з Ты небеларусам. разговаривай Ты ж по-русски, кажаш, чтобы што мне ён з понять Беларусі, можно. ну дык Я дай я побачу, по-динозаврскому может, не понимаю. мабыць, ён дзесь на мой земеля. Ну што ты брэшаш стаіш, расіянец, адыдзі. Ты разговариваешь как динозавр, А, мама. ты не москаль, пробач. Ой, образила Я тебя тебе москалем давно уже. назвала, ты не москаль, адыдзі, не расіянец. Дай з беларусам паразмаўляю, як ты кажаш. Адыдзі. А, разговаривай. Ну. Все, слушай, Золушка, что? Якой ты беларус, калі ты хоць гадзіну вывучаў беларускую мову, ты цудоўна мяне будзеш разумець. Што ты зараз у прамым эфіры маім сябрам брэшаш, што ты нейкі беларусь? Хто табе даў грамадзянства, на якой падставе ты атрымаў грамадзянства Беларусі? Я там не родился в Беларуси, я там не живу. Я приехал просто к этому чурку в гости. То бок ты свайго сябра чуркай абзываеш. Гэта у вас так модна, да, абражаць адзін Да, аднаго? да, но это чурка. Потому что он не уважает наших бульбашов. Ну как я могу его уважать? Я тебе як беларуска кажу, ты не беларус. Тебе трэба прыбраць грамадзянства Ну, я і чисто не даваць канстытуцыйнага разговариваю. права голасу, таму што ты себе паводзіш ну я- як я ж вам антибеларус. паспорт- Гэта паспорт зраднікі показал дзяржавы вам, да? маёй, якіх трэба зараз паказваць беларусы. Хто ведае, альбо Ну, хто я ж показал даведаецца. вам паспорт. Запамятайце гэты твар, Паспорт таму я што вам ён показывал. зраднік Беларусі. Ён ніколі не будзе абараняць вашыя правы, таму што ён зрадзіў сабе, ён Да, зрадзіў я сваёй знаю. краіне, Это калі ён чушь, сцверджае, я па крайней понимаю. меры, што ён беларус, Да, ён да. не беларус. Правильно. Я бы у цябе прыватна права голасу, ну, прыбрала, таму што ты зраднік, ты калабарант, і я мяркую, што такіх, як ты, трэба, ну, напэўна, судзіць за зраду ў дзяржаве. Я вот чисто белорус, просто я не могу разговаривать по-белорусски. А вы Но не я вот спрабавалі. приехал просто к этому... Что говорите? Вы не спрабавалі гэта рабіць. Вот, я плохо вас понимаю. Вот, видите? Ну, А вы звычайно, говорите, таму што вы белорус. не беларус. Таму што у вас ад Беларус, Беларусі честное нічога слово. няма. Таму што сапраўдны беларус цудоўна мяне разумее, і я больш скажу калабарант. Ніколі беларус Вы мяне понимаете? не абражае. Вот вы скажите, А вот я ніводны вот хожу сапраўдны по-белорусски, беларус ніколі сабе не Слушай, что ты дазволіць забираешь? абразіць Вы ему- дзяўчыну. Гэта девушка, ментальна девушка, так. Адыдзі, картошку- расіянец, скажу. картошку- Ты ў чэрзе стаяў, Картошку стой далей, покажите ему. адыдзі. Если не белорус, Кажу тебе, картошку адыдзі, не примешь. чуеш Если мяне? белорус, Я он приберу сразу же зараз кинется тебе прям в экран. Я не хочу зараз з тобой размаўляць, кажу, ты наступную Картошку покажи чэрзе. ему. Альбо павяртаеш мяне да беларуса, альбо я іду далей. Все города в Беларуси. І што, я геаграфію таксама добра ведаю. Я вам нават на мапе покажу, А дзе вы самі расіянцы адкуда? вандруюць па лесу. Яны там ходзяць і Не, мох а вы збіраюць з самі валежнікам. откуда? Ну, дык Вы гэта ж не самі кажа, откуда? што я там сапраўдны грамадзянін расіянцаў, не дай Божа. Не. А что, вы документам не верите, да? Я не ведаю, дзе Так, вы іх набылі. Мабыць, вы ў метро на Мацкові схадзілі, купілі сабе пашпарт А грамадзяніна вы знаете, Рэспублікі что Беларусь. наши Цыган нам батька не батька. личные документы никогда никому не даст. Цыган нам не бацька. Вы нават гэтага не ведаеце. Я вот приехал к этому чурку в гости, и сейчас я вот не знаю, как мне уехать в общую Беларусь.
поставят Не меня на повертайтеся. карантин, на Ви нам тут таможне, не патрэбны, не повертайтеся. Прымайце чуркаўскае гэтае грамадзянства расіяцкае, сядзіце там. Не хочу, За колючим не хочу. дротом. Не хочу. Честно Я слово, вам- они живут по 20 человек. Я в вам одном раю не комнате, павяртацца ў понимаете? Беларусь, я зараз прыбяру гук, я вам нешта параю, вы мяне паслухайце і вось датрымвайцеся таго, што я вам кажу. Не павяртайцеся ў Беларусь, таму што тут калабарантаў не любяць. Калабаранты тут не патрэбны. Заставайцеся на Расіі, гэта будзе для вас бяспечней, А таму што, што я там баран, калабарантаў па-вашаму, любяць, там да? усе калабаранты збіраюцца звычайна, а у гуртажытках по 20 чалавек усё добра. Сядзіце там і ў Беларусь не павяртайцеся. чуркі Нам так такія, як люблять. вы, грамадзяне, тут не патрэбны. Я пайду далей. Жыве Беларусь. Слава Украіне. Цудоўная кампанія. Адзін называе аднаго чуркай, другі называе нейкімі іншымі рэчамі. Вось гэта добра. Няхай на Расіі і застаюцца. Чуеце мяне? Тыя, хто зрадзіў Украіне. Не суньцеся сюды. Нема чаго вам тут рабіць. Бездонны, жаль, Беларусь тут і печаль. Не відпускай ніколи сваіх очей печаль зімову. Окей. Яны мне не цікавыя. Сидять два калабаранты. Яны ад расіянцаў нічога не маюць. Два такіх зрадніка, ведаеце, знайшлі свой прытул недзе там у нейкай, гэтай хаце, якую здаюць за 3 копейкі. І лічаць, што ўсё, яны расіянцы. Смешна просто. Так, ну что, уже поздний час, давайте трошки погуляем по Украине, потому что я хотела бы доведаться, что отбывается на моей родиме, в моей Украине, и пойдем. Я еще поставлю музыку, меня, конечно, жесточайше забанят, а потом я разбанюсь, и адзінае, что, напэўна, вылетаюць Анжеліка Железнякова. Гэта моя красунечка, гэта моя Анжеліка. Гэта чалавек, з якога трэба браць прыклад, і вось яна беларуска. А вось гэтае лайно, якое вы бачылі дагэтуль, ён ніяк да Беларусі не адносіцца. Мы іх будзем адпраўляць абратна на Рашку, там, дзе яны любяць сядзець. Людина гарно звучить. Так, ну што, ідзем, трошки пагуляем по Украіне. Я спытаю сваіх сяброў, як у іх справы, тому што мне цікава даведацца, што адбывалася сёння ва Ўкраіне. Вітаю, даражэнькая моя сябровачка. Сёння былі побач. Скажите, клёва сёння прайшлося? Привет. Прывітанне. О, здравствуй. Беларуси. Не пачула, прабачце. Кажу, здравствуйте. Прывітанне кажу. Ага, ну я не почув, пробачте. Не, все добре. Просто гальмує трошки інтернет і відгук іде, так я блитую слови. Ви з Білорусі, да? Ну, звичайно так. Понятно. Что у вас там в Украине чувать? Я сегодня чула, проходили, акции протесту. Не понял. В Украине проходили акции протесту, я чула. Не знаю, я там не був. Чому? Вам что, все равно, что отбывается у вашей краине? Не понял. Ви громадянин якої країни? Україна, із якої країни? Но. Паспорт у вас есть? З Одеси. Йость. Но. А коли есть паспорт, и вы з'являєтеся громадянином, у вас есть громадянская позиция, якую вы можете, а можете висловить, а можете не висловить. Та це тут вичитало. То бок вам все равно, что отбывается в Украине, правильно? Да, похую як солов'ю. Я зрозуміла. Мені здається, що ви трошки зрадник своєї держави. Ви так не міркуєте? Та ні. Та ж хуй його знає.
Не дави на жалость. Ну. Не, я не давлю, вы мне просто нагадываете константного россиянца. Кого? Россиянца. Боже збав. Боже збав, ти що? А россиянцы Путін хуйло брешут. нахуй і кацапи всі хуйло. Россиянцы брешут. Ні, я не Россиянцы зру... матюкаються. І Брешуть. росіянці балають. Да. Чому ви Ні. не відповідаєте з гэтих трьох критеріїв? Бо я тебе не розумію, що ти говориш. Ну, звичайно, і я не є, що мені не розуміють. Ну. Повтори. Ну, ось мені пишуть, що ви громадянин Подушкаляндії. Лішкової області Манкуртського району. Ні, я з України, з города Одеси. У мене є у Одесі сябри, і я не зовсім інші. Мгм. Скажи, халява спав Ладно, я пойду. У нас таких, як ви, називають канапні військи. Давай. Я? Овочі. Нікі, сапсував мені весь настрой. Джекс, напишіть мені, коли ласка, Нікі жарт. Щоб я побачила, що є українці нормальні, а не ось такі овочі, яким нічого не треба. Не ведає, що відбувається у його країні. Як так можна? Привітання. Как дела? Все окей. Як у вас? Что ты тут делаешь? Я хожу по Україні і мені цікаво, що відбувалося сьогодні, тому що... Мені ж ти сорвався він. Канапний марш. Добрий день. Напевно. Де вечір уже? Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Я вас бачив. Напевно. Бачив вас. Мабуть, так і є. Як у вас справа? Мабуть. Говорю, бачив вас, ви часто з Анатолієм Сайгоном спілкуєтесь. Так, Сайгон мой сябр, але останній раз ми з ним посперечалися. Чому? Ну, треба глядіти останні посиденьки, ви зрозумієте, у нас така спречка увесь. Ми забрали у Любої Васильівни ефір, і вона нічого не могла розповісти, тільки ми з Сайгоном сперечалися поміж собою. Ну, гэта просто треба бачыць. Вы ж разумееце, калі я і Сайгон, гэта пер'я просто лётаюць у розныя бакі. Ну, я просто довго ваша передача довго йде, і я її просто не вистачає часу дивитися повністю. Я вельми дрэнна просто, чую. Не повністю дивлюся ваші... Говорю, що я не повністю дивлюся ваші записи. Ні, ну я розумію. Я розумію. Ну я ж кажу, ми з Сайгоном останній раз, ну... Просто, ну, коли цікаво буде, можете поглядеть, ми там один одному накидали, короче кажучи. Але ми з ним ми не сваримося з ним. У нас є спречки, тому що нам болить. І йому болить, і мені болить. Але, ну, ми не ображали один одного. Зрозуміло. Тому, як у вас там справи? Дуже приємно. Як у нас? Ні, так, я нечто так... Нормально, я з Дніпра. Дніпро, вітаю, у мене є поганий... сябр з Дніпра. Угу. Мені заходить... Дуже приємно з вами спілкуватися. Що... Щиро дякую. Слава Україні, я завжди... Я тільки що москалям підпалила дупи. Да. Героям слава. Так. Давайте, до побачення. Героям слава. Щиро дякую. Нехай щастить. Україна понад усе. Вам також.
Да. Чудові люди з чудовим настроєм, бачите? Петро Порошенко найкращий гетьман Русь України. Згодна повністю. Хоча мене за це дуже критикують. Мене звинувачують в тому, що я не розібралась з ним, але ж я збоку бачу. Вітаю. Я не понимаю. Що ви не розумієте? Все розумію. Усі українці розуміють білоруську мову цудовно. І перемкнулися. Хелен не читає жарт. Пробачте, я так була захоплена українцем, що я... Де відмить? І, можливо, дивиться на лежачого бегемота. Що ти на мене так дивишся, ведмедику, питає бегемот. Прилон. Ви прочитали? Дякую. Я вельми, видите, я до людей з почуттям гумору ставлюся вельми добре, тому що коли мені здається чоловік з почуттям гумору, ну, це кльово. Я ж кажу, мені Василь Коцукач є такий, ну, заходить до нас так час від часу. Він навіть, розумієте, коли він мені ніякі серйозні речі пише, а він вельми розумний чоловік. Ось, ну, приватно до його, одразу кажу, сябри, ну, це колосальний розум, мені вельми подобається його міркування. І навіть коли він серйозні речі пише, він це робить так, що я просто йду, мені сльози від сміху текуть. Я люблю сама жартувати. Я така по життю хохотуха, абсолютно не агресивна, виключно з москалями. Тому щиро дякую. Кльово. Зайшов. На Московії немає майбутнього. Згодна. Степан, ти слідак якийсь? Чому Степан слідак? Степан мій сябер. Він мені завсюди у Дімона кричить «Хелен!» Я йому відповідаю «Степан!» І ще у нас є Ігор. Така перекличка поміж собою, видите? П'ять хвилин. Привітання. Привет. ВСУ? Да. Ну, я просто прямий ефір, я штору не прибираю. Я завжди, коли бачу хлопців з ВСУ, кажу «Слава Україні! Тримайтесь, ми побач». Навіть під прапором іншої країни. Сподівайся, як обично. Ну, я вас не чую. Доброго вечора. Добрий вечір. Як ваш настрій? Чудовий, тільки що пожадала хлопцям з ВСУ «Слава Україні». Ну, вони відповіли мені «Героям слава». А що у вас чувати там в Україні? Що? Не зрозумів. Я чула, що в Україні сьогодні були акції протесту, але я ще не поспіла поглядіти новини, і ну, я поки ще не розумію, що там відбулося. Я також не дивився, що там було. Не знаю. Не додають інформацію поки ніякою? Шарт рулетки, ви хочете інформацію, щоб хтось тут розказав ще? Я зрозуміла вас. Тобто ви, я так розумію, ну просто я міркую, що ви робите Білорусь 2.0, де немає увогуле нічого з правових аспектів. Ні, я не дивлюся Білорусь, я не зрозумів просто, що ви сказали. Не все розумів. Ви розумієте все, що я говорю? Ви розумієте все, що я говорю вам? Не зовсім. В мене дуже гальмує інтернет. Ну і я так, не зовсім вас розумію. Я зрозуміла. Мабуть, ще зустрінемося, обміркуємо. Я побігу далі. До зустрічі, слава Україні! Героям слава. Підгальмовий інтернет вельми складно розмовляти.
Ніколи не мрію про якусь професію. Я хотіла ролики до 15. Ну, добрий вечір. Вітаю. Як ваше нічого? Ну так, з більшого окей. Що ще раз? Кажу, з більшого окей. Вроді чути було, ну так. Ну, складно ходити по Україні. Я понял. Ну, у інших країн захожу, я ще по Білорусі, ну нормально, більш-менш, а у інших країнах заходиш під гальмовець. А, ви по-білоруськи говорите, чи що? Так. По-білоруськи? Так. Ну, то, в принципі, я вас думав, ви з Західної України, так, в принципі, зрозуміло. Це у вас прапор типу Білорусі, да, чи як? Чи що це за прапор? Ну, Білорусь отримала два рази під гэтим стягом незалежність. Незалежність, да, там, по-моєму, йде білий, червоний, чорний. Ні-ні-ні, Білий, білий, червоний, червоний, білий опять. Так, ось такой. Да. Ну, просто я його ще не поспіла. Білий, червоний і білий. Ён, звичайно, у мене тут, ну, знаходиться, але не поспіла. Я сьогодні з акції прилетіла, тому ён у мене побач со мною був увесь день. Ну, я вас угу. Я вас, в принципі, от вас мова, я, в принципі, ну, практично все розумію. Ну, вас я скажу так, що я, скажімо так, ваші білорусі бачив на заробітках в Польщі, але вони на білоруській, не всі на російській основі. Ну, такого рідко дуже, такого не побачиш. Ну, я вам так Щоб скажу, чисто що... на такій білоруській, то, в принципі, дуже класно. Ну, як? Вельми багато білорусів після української історії, тої, що відбулося в Україні, до речі, ми не дотримуємося тої думки, що Крим – це не Україна, тобто для нас Крим – це Україна. І ми зробили просто виніки з гэтага, і величезна кількість молоді зараз, вона вводить... Виключення. А? Ну, я вас зрозумів, просто я вас так в загальному чую, але у вас зв'язок поганий. Ну як? Ви мене, може, добре чуєте, я вас так уривисто, ну, я кажу, переривайте. вельми багато молоді зараз ну, я, в принципі, лічить, що білоруська мова – це я модно. все розумію. Ну, ну, я понял. Коротше, типа, багато білоруської молоді, вона не підтримує сьогоднішню, типа, політику вашу, ну, скажімо так, президента. Ну, конечно, ні. Я так, ну, то я так понял. Так. Тому... А ви самі з якого міста будете? Мінськ. Як? Мінськ. А, Мінськ? Так. Мінськ це вроді столиця, да? Так? Наскільки я пам'ятаю. Так. Ну, то мало хто так говорить по-білоруськи, так пару людей навіть на пальцях пересчитати в самій Білорусі. Як не, скажімо так, не дивно. Ні, гэта, ведаеце, свайго часу, вось у вас існуе паттерн, што Украіна – гэта бандераўцы. Гэта прынеслі вам зоўнішнія вашыя ворагі. І тое ж самае зараз кажуць пра беларусаў. Так, це бред. Вялікая колькасць беларусаў размаўляе беларускай мовай, але ўсе лічаць... У вас якісь лісові... У вас якісь стрільці, правильно, лісові, я не знаю, як вас називається правильно. Щось з цим зв'язано таке, чи... Не січу якісь стрільці у вас, чи це, я не пам'ятаю. Ну, теж у вас такі, типа, полки, як в нас, скажімо так, бандерівці. У нас є... Да. Белый легіон називається. Угу. О, то я про нього говорю. Я понял. Я не знаю, ви мене, може, без проблем, да, розумієте? Тобто, я до вас говорю, ну... Абсолютно. Просто прыбярыце гэты паттерн, што беларусы не размаўляюць. Мы размаўляем. Нам прынеслі гэта зоўнішне, каб сказаць, што ў Беларусі знішчана моя мова. Яна не знішчана. Я прыклад таго, ну, мне ж трэба з кемсьці размаўляць, правильно, каб мова была са мной пастаянна. У мяне ёсць сябры. Ну да, ви ж говорите як носій мови, то вам постійно практика, ну, треба, щоб ви говорили. Конечно. А де брать? У таких, як я, які так само носять мову. Ну, то я так відрізняю білоруси від якогось другого, там,
Це 100%. Таму прыбірайце гэты паттерн, гэта расіянцы нам навязалі, што ў нас няма сваёй мовы. А я раблю супраць гэтага, я кажу, існуе, і я ёсць прыклад. Ні, то я то не при чому, я просто, ну, як Я не з України, я не звінавачваю. знаю, що Я кажу, што можаце казаць сваім сябрам спакойна. Ёсць у беларусы, якія размаўляюць беларускай мовай, што гэта паттерн, якой навязалі нам расіянцы. Яны вельмі хочуць знішчыць нашу мову, проста мы не даем. Мы яе таксама абараняем. Ви там 5%, мабуть, від загальної кількості населення, що, ну, скажімо так, розмовляє чисто на білоруській, це навіть зі сторони, як слухаєш, це дуже класно, ну як, мені дуже класно сприймати, скажімо так, цю мову. Може, я не чисто, там, на українській не чисто говорю, ну, скажімо так, суржик, по-моєму. А гэта не проблема. Але, в принципі, ну, то есть я можу по-русски, по-польськи, по-англійськи, мені без різниці. Так. Гэта Ну, добре, наше, бувайте здорові, щастя. гэта наше з вами дасягненне, што мы як мінімум двумоўныя. А гэтыя няхай мог паедаюць, навалежнікі яго сушаць, таму што яны аніводнай мовы, акрамя сваёй маскальскай, не ведаюць. А ми розумніє за їх. Ну, типа того як, ви приїхали, вони як говорять, ви приїхали туди, ви говорите по-русски, все, моя твоя не понимаете, все. Тобто, а другу мову вивчити це, ну як це так? Що, вивчити другу мову, знати, ні, це не для мене. Ну от і все. Гэта іх прыватныя праблемы. Слухайце, калі разумееце, агрэсія не павінна быць разумнай. Няхай вось агрэсія ў іх выглядзе будзе настолькі тупой, каб яны проста дэградавалі да ўзроўню амёбы, я вам гэта вельмі жадаю заўсёды. Няхай нічога не вывучаюць. Деградували до рівня меду. Я не знаю, чого так, но я вас все понимаю. У мене 85%, я все, я не знаю, чого так. Я вас я не вчив мови, я вас розумію так. Цудовно. Это цудовно. Пойдем робити добрую справу. Я пойду знову українцям розповідати, що білоруси розмовляють білоруською мовою. Я ще зустрінемося. Я кожен день, амаль кожен день я у рулетці. Тому побачимося. Та я так, я перший раз зайшов поспілкуватися. Ну, бачите? Ну, так трапив на вас. Побачимося ще. Добре, всього вам найкращого. Щиро дякую. Слава Україні. И не почему меня. Ну, да, добре. Так, ну что, давайте останнего, потому что мне еще по Америке сегодня полгодины гулять. Так что давайте еще поразмовляем. Все. Ви свідите, кажу, зараз зустріну останнього пригожого українця і пойду відпочивати. І зустріла вас. Ну вот, и получилось так, что зустрели украинца и... Так. Да, так. Ну, я за свого боку могу тоже вам сказать, живе Беларусь. Живи вечно. Живи вечно. Я вижу у вас за спиной стяг белорусский. Да, я разумею. Тому вы пойдете спать и будете odpoczywać спокойно, потому что за стороны Украины у вас есть люди, которые вас поддержат. Я вас обожаю просто за гэта. Обожнюю, як кажуть в Україні, обожнюю, просто обожнюю. За цей чудовий настрій, який ви завжди даруєте. Це так кльово. Я кажу... Мне вельми приємно вам подарувати такий настрій. Чудово. Я завжди кажу, що ніколи білорус і українець не абразить дзяўчыну. Вось я колькі размаўляю, колькі я хожу по рулетцы, калі сапраўдны украінец альбо сапраўдны беларус, ніколі не дазваляюць сабе абражаць суразмоўніка свайго. І калі я бачу, што пачаліся абразы, 100% москаль. Вось к бабке не хадзі, 100% москаль.
А можете и не сомневаться в этом. Это только москали могут бросать дерьмо на вентилятор. Точно. 100%. Щиро дякую вам. Доброго вам настрою. Хотіла спитати, що відбувається в Україні, але збільшого ж ведаю, що відбувається. Тому не буду вас мурижити. Нехай нам щастить. Україну понад усе і Білорусь передусім. Слава Живе нації. Білорусь! Живи вічно. Щиро вам дякую за добрий настрой. Пойду відпочивати з ось такими бляскучими очима. Дякую. Побачимося. Кльово. Ну, ось я кажу. Ну, все, заходиш, так хайпанув, отримав добру порцію настрою і пішов відпочивати. Так, сябри, я ставлю мелодію, музику, і потім я йду у рулетку уже у Америку. Інна, я не бачу, на жаль, ці єсть ви, Соединені Штати ні з ким не торгуються. Бачу вас у чаті, давайте, ну, гэта прикладно 5 хвилин, і я бягу у рулетку. Что слухаем? Не, ненадолго. Ла-Манш публік. Меня заблокують. Я вам кажу, 100%. Я, мабуть, и не могу у прямой эфир вывести, потому что меня банят постоянно. А там написано, что нельзя бан был останні 90 дён. А у меня постоянно баны. І яны почали робити мне, ну, такое зауваження не вельми добре, одразу блокують відео. То бок, ну, я зараз поставлю, яны не тільки знімуть монетизацію, якої мені нема, але яны ще у блок кинуть відео, і я потім не бачу чат під такими відео. Але ми ж слухаємо добру музику. Так, я бачу, файна пісня, добрий девіз. Тихо пішов, як кіт. Хто це? Знайомий? Так, це мій знайомий. А ви не ведали? Я перший раз, коли я його побачила, ну, звичайно, там, видите, так ходиш, глядиш на людей. Я випадково на його трапила, абсолютно випадково. Тобто, ну, я не ведаю, чому я припинилась. Просто я припинилась. Мені цікаво з ним стало порозмовляти. А він, ну, настільки позитивний чоловік. Просто, не глядячи ні на що. Він настільки позитивний. Я не ведаю, він просто мені ось подобається і все. І я його, коли бачу, завжди припиняюсь. Розумієте, у людей, я не ведаю чому, я ніколи не гляжу на зовнішні дані. Приватно мені, я сябров собі обираю не по кольору очей, не по кольору скури. Ось коли світиться внутрі все, я люблю чоловіка, щиро люблю. А коли не світиться нічого, я з такими, ну, звичайно, просто, ну, у нас не відбувається ось гэтай хімії, і ми не розмовляємо. І гэта тычыцца і дзяўчын, то бок, калі я бачу, што светлы чалавек, я з ім з задаваленнем буду размаўляць, і я ніколі сабе не дазваляла абражаць людзей, з якімі я так альбо інакш просто, ну, не размаўляю. Розныя сітуацыі бываюць. Нават калі мяне абражаюць, быў час, калі я абрала чалавека гэтага для размовы. У мяне былі нейкія прычыны. То бок я нешта такое побачила, што я пачала размаўляць. Вось. І мне мама заўсёды кажа, ты абіраеш сабе сябру. Вось просто выпадкова ў маё жыцці, не, прыходзяць людзі, звычайна ёсць знаёмыя, ёсць сябры, ёсць блізкія сябры. Але калі я чую, што, ну, чалавек не вельмі такі чисты, я, звычайна, з ім не размаўляю. Я іх адчуваю і, ну, мы не можем просто знайти такую агульную размову, такого нема. Так, что мы шукаем?
Рамштайн, ну слухайте, ви мені зараз, я зараз свою поставлю, коли ви будете так робити. Імелда Мей, Big Bang Handsome. Антитіла завжди моя. За антитіла мені точно 100% навіть не запустить. Пісня Родової. Рамштайн Мутер. Так, я гляжу, що ви тут заблитилися. Зараз я подумаю. А ви чули іменем пісню таку? Зараз я вам її продемонструю. Вона мені вельми так само подобається. Мабуть, мені не заблокують, тому що на її кліпа нема. Чули коли-небудь? Это одна моих улюбленных. Просто уже вечер, нечто такое тяжкое я не хотела бы. А гэтая песня, гэта Ясі Соколовой. Вы ведаеце гісторыю Яніны Соколовой, хто з Украіны вельмі добра. І вось калі я пачула гэты саундтрэк, яна нагадала мне мою прыватную гісторыю, і я просто закахана ў гэтую песню, і з задаваленнем я яшчэ раз паслухаю. Сёння такой мне все, эмоцыйна я пачала ўжо астываць. Касюясь канюшыну. Ну выяўляеце, вось у мяне зараз палова першай. Я сваім суседзям уключаю Касюясь канюшыну. Я ж не ва Ўкраіне жыву. У нас тут, у мяне суседка знізу, яна свайго часу вызвала міліцыянту на мяне за тое, што мяне дзеці гучна бегалі. Яны маленькія былі, напэўна, ну, 8 і 6, там, 7 і 5 ім было. Вось яны насіліся па хаце, і яна на мяне вызвала міліцыянту. Праўда, я так паразмаўляла з міліцыянтам, што ён прыйшоў да яе, сказаў, яшчэ адзін такі выпадак, што ты просто вызываеш міліцыю без повода, і мы составляем протокол і штраф даем. І вось, ну, неяк пасля гэтага яна перастала. А дагэтуль, ну, калі ласка. То бок яны прыходзяць, ну, нармальная мама, абсалютна цвярозая, не шуміць, балагану няма, чаго вызывалі. Раз вызвала, другі раз вызвала, а на трэці я сказала, ну все, ну хопіць, у мяне дзеці, ну што, да сценкі іх прывязаць, да батарэі прычапіць. Дзеці бегаюць, ну звычайна, гэта ж дзеці, тым больш 2 хлопца. Канечне, яны будуць бегаць. Так, ну што, все, пагналі. Я вас люблю, шчыра дзякую, што былі побач. За добры настрой, за цудоўную вось гэтую энергію. Я за вас трымаюсь, вы вось такі праменьчык свету для мяне. Калі ласка, беражыце сябе, гэта для нас вельмі важліва. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Я вас люблю, до сустрэчы, буду ў эфіры в бліжэйшы час, паразмаўляем, пішыце мне у усялякія суполкі, я з задаваленнем паразмаўляю. Правда, трэба разумець, што ў мяне зараз вельмі мала часу, таму я не заўсёды паспяваю адпавядаць. А так, звычайна, я з вами трымаю звязок, мне вельмі прыемна, што вы ў мяне ёсць, таму пабачымся. До сустрэчы. Слухаем вельмі клёвую песню.
Царапіють, загудуть на вітрі, забудуть. Тоді я твоїм ім'ям родію, знову іменем твоїм. Іменем твоїм. Коли грозує далечне окрая, перед грозі диким і німим, тоді ім'ям твоїм благословляю, клинаю іменем твоїм. Іменем твоїм. Іменем твоїм. Іменем твоїм. Коли мечами злого небо крає і крушить твою вроду вікову, тоді я своїм ім'ям вмираю.